кнопку. Я тисну кнопку. Я натисну кнопку, і тут все крутиться, і пише, що ми вже в Етері. Можна повітатися, вітаю поважні глядачі, вітаю Орегана в чатіку, яка чомусь дослала злого каточка, вітаю Орла, який дослав якусь синю фігню. І ось черговий Бачу, стрім. що тобі неправильна основа адлюстровується поле. А яка мусить бути? Параметр 2. State 2. А, Не не, стой, почекай, State 2, як і був. Ей. Ось вона, уровень подиктований. Ну, Зараз. бачу, що... Ух ти, яка я пригожа. Що ти натиснув? 43. Здається. 43? Ну так сказав 43. Поміж 43 і 42 розниця 41. А мать 42. Это можна... Ну там першопочатково в Google інше стояло, ну да ладно. Так. Значить, вертаємося. Сьогодні у нас дзінч, так би мовити, але спочатку ми освіжимо пам'ять про те, що є у молотка. Чим він сьогодні представлений. У нас усе ще є його генерал Деливіор, який сьогодні у компанії Spirit Torment є ще одного героя-хілера, Чингастоу, які допомагають поліпшати атаки. Це отряд з жовтих Chain Raspel. Опа. Ти гэта, контролюй себе. Як панда кунг-фу шукала внутренню спокойність, ти так само зроби, потім будеш ядра откидувати. Я спокойный. Я спокойный. Я Ось, спокойний. где-то у нас Так. Угу. карета чорна, задана на рано. Слухай, не хапає бодігардів, до речі. Яни тут чи яни... Я перепровірив, яны были поранены, то бок це заставався один, тому я вирішив, що ми покинемо їх для лечення. На апошні стрім у гэтай На серії апошні бой, наративній. все верно. Ну, окей. Калі ім будзе каго лячыць. Знову выступаюць Так. разом з мечниками. І так само- новые жевжики. Леді Мартарх, Что? Что? що керує ночними паляўнічымі. Леді Олендер адправіла вам сваіх банши для того, каб супрацьстаяць козням дзінча. А таксама бясконцае заклінанне, што дапаможа разразаць войскі апанента. Таму сёння у нас бонусны атрад у выглядзе банши, якія з'ядаюць заклінанне ў 12 адых, і таксама механіка бясконцага заклінання, якую сёння мы будзем разбіраць. Для прывідаў гэта Шейш Ріпер, які будзе пролятаць над атрадамі ворага і рэзаць іх смяротнымі ранамі. Гарлапаніць будуць? Я не ведаю, я, мабыць, не буду прама моцна сабірваць сёння горла. Что? Угу. Блин, рано сказал, ладно. Угу. Вось, я вось сёння ўжо ў якасці дзінча, таму я буду рабіць кукаріку. Я буду показывать твоих войск, и будешь тлумачить, что робить, ты уже по ходу будешь Так, разбираться. ты можаш мне паказаць, каб я хуценька расказаў. Ну, вось следи, оранжевая штука, что за яно? Гэта таксама бясконцае заклінанне, але ўжо маё. Окей, что за калиты? Калиты. Акаліты, ну, гэта каріка каліты. Ахулам тут у нас ёсць Lord of Change, то бок лорд зменаў, адзін з базавых і ключавых магаў дзінча. Ён будзе мець два заклінанні, і ў яго ёсць цікавая фішка, што калі ён робіць заклінанне і кідае D6, 2D6, ён набірае вышэйшае значэнне. То бок, калі б я выкінуў тут, давай, Кинь еще раз, Вось так? давай, не соромейся, я Да, тебе окей. дозволяю. Давай яшчэ раз, пакуль не будуць розныя лічбы. Малайчынка. То бок, гэты каст з 7 ператвараецца на 12. Ну, з яго ўшытым плюс 1 гэта 13. Слухай, а пытанне. Назва Lord of Change гэта адсылка да песні Wind of Change ці не? Слухай, я ў гэтым разрэзе не думаў, але... Гэта ідыёцкае пытанне, можаш ігнараваць яго, пагналі далей. Не, мне яно падабаецца. Я просто я не магу не адзначыць, што яно мне падабаецца.
Вось. А чому ти кубики не Далей. кастомізував, глядів, які пригожі? Окей. Зараз я ж зраблю гэта вось все кастамайз. Таксама у мяне тут ёсць маленькі герой, які будзе дапамагаць, Маленькі, і нормально. два тыпы атрада. Гэта акаліты, якія хутчэй выконваюць задачы скрыноў і прыкрываюць маіх магаў і выконваюць нейкія функцыі контроля. І больш атакуючы атрад 11 зангору. А ось що там Вельмі ззаду важна- стоїть, ось це що за штука? Гэта хаос паван, якога я буду калі што прызываць. Вось я якраз пераходжу да бясконцага заклінання, яно вельмі цікавае. На канец фазы руху я кідаю кубік за кожны юніт у 9 ад гэтага бясконцага заклінання. На 4+, юніт атрымлівае D3 смяротных ран, і калі мадэль была забітая, то на месцы гэтай мадэлі у гэтым атрадзе, у 3 дюймах ад гэтага атрада, з'яўляецца вось такі спаван. Мне не падабаецца гэтая механіка. Гэта, як прынята называць, гейм-ченджер. Гэта штука, ад якой трэба адгуляць. Цяпер непасрэдна хуценька па фракцыі, пад фракцыі, значыць, я на старце гульні кідаю 9 кубікаў. Ось так. І адразу іх адкладаю. Гэта спецыфічныя мае кубікі, якія я магу ставіць у той момант, калі я хачу атрымаць нейкае значэнне. Напрыклад, што гэта можа быць? Я прям спецыяльна зараз спіс адкрыю, зачытаю. Так, секундочку. Гэтыя кубы я магу прымяніць для заклінання, для адбіцця заклінанняў, для рассеивання бясконцага заклінання, на бег, на чардж, на хіт, на вунт, на сейф, на кубік, які вызначае дамаг, і таксама на батлшок. Так, пытанне не суміруецца, то бок, напрыклад, ты кідаеш на магію 2 кубіка, гэта будзе трэці кубік, ці гэта будзе замена аднаму з двух? Не, я не кидаю кубы заклинанию, я, напрыклад, адразу табе кажу, што вось я беру 2 куба і ставлю іх табе, і кажу, што вось я такія значэнні паставлю табе. А, замест павінен кідання. Мгм. Так, я замест кідання, я кажу табе, якія значэнні я ставлю. Так, там 4 была. Що там було? 4. 4, ну, гляді. Окей. Вось, так, кубы я ў межах гэтай зборцы новыя не генерую, то бок я адзін раз кінуў і ўсё. Далей, па Lord of Change будзе -1 на to hit, так як ён дэман. І па падфракцыі у мяне мае кайрыкі на свой профіль дальняга бою маюць +1 на to hit. Калі яны па табе трапілі, то на канец шутінг фазы я кідаю 5+ у атрад, куды яны трапілі, і на 5+ да 3 смяротных ран. Пачакай, яны яшчэ дальні бой, так? Ну, у іх там ёсць троху стральбы, но не супер шмат. А вот это Sorcerer's гэта? Bolt, ці што гэта? Так, Sorcery Bolt, менавіта. Окей. Так это 10 атак, 3+, без ренда 1, і калі трапіў, то на канец шутінга пакідае табе кубічак. Окей. Збольшага ключавыя механікі на гэтым усё. Тут ёсць табліца самона, і я атрымліваю ачкі за кожнае паспяховае заклінанне, але хутчэй за ўсё я нават гэтым не паспею скарыстацца. Паглядзім. Таму я гэта не закранаю. Агулам усё, мы можам пачынаць выстаўляцца. Сёння у нас зноў місія на рытуалы. Калі на канец раунда я рытуаліст, чалавек, які праводзіць рытуал, дакладней, певень, кантралюе галоўны аб'ектыў, я атрымліваю D6 і па D3 за кожны дадатковы. Калі кантралюе малаток са сваімі прывідамі, то ў мяне адпаведна аднімаюцца гэтыя значэнні. Рытуалятар. Ретранслятор. Так, Флюгенгехайлюатор. Так, давай. Правила выставления у 9 от Центра. территории оппонента и
Для Ага. тебе цалкам у 6 твайго цэнтральнага квадрата. Ти ж То там бок кидаю, вось- там територія криху інша, то бок не 50-50 достається. У меня вся полова, у тебя крыху меньше. Только ты больше обмежеваны в выставлении, так? Не-не-не-не-не, гэта у цябе маленькі квадрат, у мяне вялікі. Ага, у меня А, такие не, вот стой, 4. не-не-не, стоп, оставь, ты все верно сказал, это у меня маленький квадрат. Я не, я не так глядел. Все верно, у тебя цалком твоя полова, у меня только центральный квадрат. Мгм. Ну что, кто первый выставляется? Мяркую ты? И у нас, каб долго не чекать, выезжай, карета бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бырым-бым-бым. Так, у 9. Ну як выезжай? Ну так, крыху выязджае. Мінімальна. Пакладі крылаўскай шулінічка з гэтага боку, каб я бачыў. Окей, секунду. Ты ж яшчэ можаш з рэзерву выйсці. Карету яшчэ не страшна. Вось так, нормально, пачакай-ка. Секунду. Жух. 5. Улетела. Ладар лінеек. Мне здаецца, гэта сумленна. Пачакай, галава што выпірае над базай лічыцца ці не? Гэта нічога. Ты бок, ўсё адно лічыцца па базе. Окей, карета выстаўлена. Ваш момант. Так. Быццам бы. Мой певень. Мяркую, я яго паставлю кудысьці сюды. Дарэчы, я пайду яму заклінанне якое-небудзь абяру. А чаму певень, а не голуб? Тады бы была б ссылка на вайфдов. За не той же гурт. Ну ладно. Ну, таму што не ведаю неяк у Кажу, ідыцкія пытанні можна ігнараваць. О, Нічому табе жыццё не вучыць. Ну ладно. гэта вось ты, так бы мовіць, навучыўся і цяпер не бачыш нічога ў чаце, правда? А што там напісана? Не бачу. Так, ты выставіў свайго хлопца, значыць, я зараз... Каго тут не шкада? Хлопцы. Вас крыху не шкада. Чаго там думаць? Просто выставляцца. Вось думаць, это ж для дурняў, правильно? Узяў, выставіў, чаго там? Як звычайна. Хутка Ой. выставіліся, хутка прайшла гэтая ось, і ўсё. Што ты цяжка дыхаеш? Я ўсё чакаю, калі ты пачнеш думаць. Можа быць, я і пачну калі-небудзь думаць, але не сёння. Фрода, бегі скінь перцінак у гэта вулкан. Нейкіх арлоў, нейкіх чыцерсаў. Думаць будзем потым. Ну, я выставіўся. Окей. Я думаю. Maybe я поставлю... Так ты зусім абмежаваны, то бок ты менш варыянтаў, куды выставіцца. Ці тут тэрены перашкаджаюць, гэта ўся фігня. Так, все верно. Чакай, ён там дацягваецца. Я зараз буду нудзець. Там да цэнтра 8,5. А ну-ка на паўдзюйма назад ад'ехалі. Почекаем. Давай. Я яшчэ Ну, не допустим, расставив я так, як я тебе хотел. дозволю гэта. Тут же ж момент, што ідзе розная закачка у іх. Закачка гэта такая птушка, якая закачкай плыве? Закачка, звычайна, качур плыве. Качур. Калі ты пра гэта. Гэта ад Так. слова акачурыцца, то бок нехта будзе паміраць. Ну, ты ўжо мёртвы быццам бы. Інсайт. Адкуль ты ведаеш? Ну, я гляджу, як ты выглядаеш аутсайд, і як бы відавочна ўсё робіцца, правда? Я нават не ведаю, гэта было крыўдна ці нармальна. Давай лічыць, што гэта было нармальна. Ты паглядзі, як ты выглядаеш на гэтым, на малюнку кацін, як бы відавочна чалавек выглядае вельмі жывым, задаволеным жыццём. Я выглядаю як анімешка, мне ўсё падабаецца. Як сапраўдны прывід. Здань свайго мінулага жыцця. Каб я ведаў, колькі мне тых жыццё было, здаецца, ніколькі гэта першае, але не факт. Так, давай я вось так паставлю табе. Неяк дзіўна тых расставіў, але окей. Нібыта нават думаў, давай мы не думаючы яшчэ гэтых жахнем. Чаго так нероўна? Давай 2. Оп.
І я буду рабіць тую самую фігню. То бок, каб было сіметрычна з гэтымі, так, мабыць, будзе 9, але пераправеру, каб самому будзе душна. 8 і... Не, мне здаецца, там крыху трэба ад'ехаць. Там крыху трэба было ад'ехаць, і гэта будзе дастаткова для майго сумлення. Нават крыху больше, ну чорт з ім. Ваш ход. Дарэчы, это ж, блин, якая чэрч-фаза, халера, у нас зараз просто раскрынка. Ты захотел их выставить? Я думал, что яны адпачываюць сёння. Хто? Зелёные. Все, что было, все выставлено ці не? Ну, у Галілі бодігардаў тут не бачу, там их не выставляю. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17. Ну, там былі. Бодігарды адпачываюць, я гэта бачу. Гэта... Ну, ладно, в принципе, не принципово, буду, значит, так. Не, давай так, калі іх трэба прыбраць для ачкоў. Не, фу, слухай, я и так узял умение, як бы, ну... Мне не проблема. Я Знішчыць покажу тебе, что такое магия, что магія. так... Окей, я тебя зразумел. Ты поставился, давай я... Не, давай яшчэ раз. І пакуль ёсць магчымасць, я магу іх прыбраць. Не, Не. не надо. Окей. Так бы мовить, разберемся. За вашими гэтымі всякими отрандами. А колешо скажем, что поддавались. Нібыта табе нехта паверыць. Да что ты мне не поверишь? Ты шо, Христос капта... А, ну ладно. Так, окей, ось табе. Зангоры, что клокочуць і клікочуць. Які там профіль атаки. Там мусить бути нечто дуже. Так, покажи мені, каб я бачу. Там Шесть, 3 куба за кожнага? Угу. 3 плюс 3 плюс, гэта без бонусаў. І 2 дистанса. Пачакай, а будзе біць кожны профіль ці один выбіраеш? Не, там з кожнага 2 профіля ідзе. То бок будзе спачатку удар адним профілем, потым удар другим профілем? Угу. Фігня нейкая, мне не падабаецца. Ладно, допустим. Так, ты выставіўся, зараз моя чарга. Зангоры, кажаш. Ну, Так. Чым насамрэч, гэта увогуле казлы насамрэч. Это козлікі, якія вырашылі схіліцца на бок дзінча. Маглі гэта траўку скупсці, будуць скупсці чарапы чужыя. Ну ладно. Допустим. Тады тут делівер будзе падтрымліваць Это я карэту. Ужо жалюся, гэта я у твітары, здаецца. А не, я у каментах ты сам, здаецца, Давай, пісаў, давай, што выставляйся і просто працягвай скардзіцца на жыццё. Што у мяне моих козлов выпіливаюць Выпілі. новой редакцыі. Е. Таму я трошечки сумую з гэтыя нагоды. Так, ты выставіўся, значит я зараз. Ну, выставлю. не-не-не, почекай, я еще не поставился у 9. Это кудись ось так повинно быть. Что-то ось такое повинно быть, я думаю. Ну все, давай ставься. Ну, давай поставлю все. Видишь, что за песня? Так. Некая дурная. Давай-ка я для зручности покулю выставлю ару, как ты, коли что бачу, и я бачу. 50-50. И 9 аура. Можно ж на дюйм.
Нормально, я собі дозволю так виставитися. Всё? Yes, ваш. А твоего тебе скуса заклено можно диспелить ник? У правила Дінча прописано, що я, наприклад, автоматом на перший ход його ставлю. Перший раунд його нельга задиспелить, а потім так можна спокійно диспелить. Угу. Того к привиду могут его съесть. Яны банши не могуць з'есці яго, таму што ён не рухаецца, яны з'ядаюць толькі рухаючыся заклінанні, а гэта стацыянарны. Але ты можаш заявіць дыспел у якасці гераічнага дзеяння, напрыклад, і паспрабаваць прыбраць заклінанне. Будем Цалкам спробовать. легальна. Ты там нечто поставил после этих Так, я паставіў апошні як бы свой юніт, можаш як думаю, что-то доставлять и... А, ты уже все будем выставил, то начинать. бок я по-любому Мгм. выставляю все, потом уже неяк будем думать. Я вас зразумел. Магчыма, об этом пашкадую, але гэта будзе потым. Зараз я про гэта не шкадую, так? Не. А як ты здагадаўся? По інтонацыі мяркую. Иначе меня выдала. І, магчыма, пашкадую яшчэ аб гэтым. Не. Так, не. Аб гэтым, магчыма, пашкадую. І без конца закліна нікуды не ставлю пакуль што. Пакуль не, ты яго менавіта што замест заклінання будзеш Так, спрабаваць мы дастаць. выставіліся. У нас пачынаецца... Што? Так як я выставіўся першы, я скажу, што дакладней, я спачатку пераправеру правіла місіі, і потым у адпаведнасці з ім я скажу, хто будзе хадзіць першы. Так, а дзе ты у нас схаваўся? Так, пум-пум-пум-пум-пум. First turn, Disruptor. Choosing which player taking the first turn in the first battle round. Значыць, ты першы скажаш мне, хто будзе хадзіць. Першым паходзіш ты. Можна было па канчатку здагадацца. Толькі я Окей, мушу значит, спачатку там выбраць мэту для сваіх гэтых здольнасцей, фракцый, все такое. Так, а я павінен аўтаматычна паставіць гэтыя заклінання. Так, у нас там D3+1 на колькасць мэтаў для заклёна. Все верно, D3 плюс 1. Я пакуль кідаю D3+1, гэта будзе 4 жэўжыкі будуць атрымліваць па галаве, 4 атрады твои. Шо ты кожны раз так добра кідаеш? Ну не кожны раз, давай так, ты просто кожны раз рэагуеш. Што ты памяняў не зямлю? Ты зарабіў? А земля памянялася? Ага. Ну, хто Я не бачу. Я маніпулізував, ладно, 41 ти казав? 43. А, 43, ну так, я бачу, там Ніколава на 41. Стоїть 43. Ні, 43 це зовсім не Значить, пустич. Дик ти 35 натиснув. Ти впевнений? 43? На 42. Блін. У нас сьогодні просто... Мастер нейка- землетрусов ти. Ось один раз треба було накосячить, і все, і ми тебе таким запомним. Это ти виновата. Окей, ладно, значит я... Так что будем Сам ставить? экране. Яку землю? Будем шукать 45. О, О, блин, все, блин. во. Нет, тут всё, белый значит. квадрат у меня по центру. Нифига не его. Все, почекай, зараз депампується. Допампується білий квадрат? А, бачу. Ло 1. Гэта ў перакладзе з англійскага знае, пачакай. Тем. Угу. Чекай, Всё дай-ка окей? я запомню просто. Это 45-й був. Окей. Так, один... ну слухай, я буду... Ну, мені здається, тут раніше вода була, тепер нема. Ти пам'ятаєш, що гэта нам треба? Не, стой, було ж это, не? Не, я пам'ятаю, що гэты терен стояв на воді. Ну ладно. YouTube забані корова козлов. Ты не мусиш читать, что там написано. Это ж... Аргана ніколі не ругаецца, таму ты мусіў праігнараваць гэта паведамленне. Так, я Давай. скажу, што мэтай майго гэтага здольнасці будзе 4 штукі. Першая будзе вось гэта вось лорд,
Undoing Мгм. Tankmate. Другі гэта будуць гэты... Агро и Тауматург. Мгм. Далей. Другая будзе вось гэтыя жужыкі. Дуже Мгм. атрад. Окей. І кожны атрад акалітаў. Окей. Думаю, што я твою Прынята. монстру не заблю гэтым заклёнам, а тых патрапаю хаця б крыху. Там вундоў 14. Ну, хаця... Ну ладно. Окей, давай тады пу-пу-пу-пу-пу. Геройская фаза пачынаецца. Геройская фаза. Тш. Всё верно. Як лорда крыльчуць у цябе спыталі? Аўтаматон? Нейраўтамата? Там партыя на барабанах файна была, дарэчы, ведаеш, не? Слухай, я писал, я насамрэч адносно нядаўна сеў, паглядзеў трохгадзінны ролик про лор Дракенхарда і Нейратомата, прычым гэта максімальна сціснуты варыянт, які я зразумеў. Я І... прямо натхніўся, мне прям вельмі спадабалася некаторыя ідэі, з якімі гуляўся я Катара. Вось. А гэта ўсё пачалося з таго, што мне вельмі падабалася гэта Song of Ancient з Нир Реплікант, якая Девола і Попала спяваюць. І я там знаходзіў, я кідаў сваю душу. ў Твиттер кат-варыянт зборнай, дзе спачатка чыста капэла яны пачынаюць, потым паступова туды дадаюцца ударныя, і далей ужо яшчэ пачынае падключацца інструментал. І для мяне гэта супер класна гучыць, я кайфаваў. Гэта ўвогуле у цябе пытала, а ты мяне развеў тут на душэўныя. Все нормально, Разлівы. все нормально. Так, окей, глядзім. Гераічная фаза у нас у мяне 2 команд-поінты, у цябе адпаведна 3 команд-поінты на старце. Фракцыі поінтаў 0. За гераічнае дзеянне я скажу, што я паспрабую згенерировать команд-поінт на свайго Lord of Change. 3+, не кідаю, мне трэба было 4+. А я так само паспрабую адначасова ж, так? Так. Бжух. Так. А у мяне атрымалася. Бач, а ўсё цудоўна. чаму? Таму што я... Ладно, праехалі. Нехарошы чалавек. Гэта Ладно. ўсё рандом. Так, цяпер я скажу, што я буду рабіць заклінанне. Спачатку акаліты просто для праформы зробяць 2 заклінання сваіх, адно і тое ж. Пачакай, калі ты могуць каставаць 2 заклёны, думаю, толькі твоя манстра можа 2 каставаць. Не, у іх прапісана, што яны з'яўляюцца магамі, калі маюць 9 або больш мадэляў. А іх там Ну, 10, так? Так, но яны ведаюць толькі свой унутраны заклён, які як бы разганяе рэнд, но супраць цябе гэта бескарысна, таму гэта просто генерацыя поінтаў за каст. Першая пачка 5+1 за Lord of Change, гэта будзе 6, і ім трэба вось якраз 6, і гэта просто я налічу паспяховае заклінанне, і ўсё. А у цябе фракцыі Аналагічна поінты робіць- будуць за заклёны, ці што? Так, за Так скінь кожны да нуля. паспяховы... Чаму? Таму што, ўжо налічу 2, ці што там было? Там жа 0 Ну, пачатку. спачатку за бясконца заклінання, якое я паставіў, і за 2 паспяховых каста ўжо тут ёсць. Далей мы пяройдзем да... Ну, типу, аб'ектыўна кажучы, тут няма асабліва чаго рабіць. Гэта агро і Тауматург. Я скажу, што ён робіць Mystic Shield на Зангораў. Это міскаст. Вось, дарэчы, механіку міскаста памятаеш? А 2 адзінкі гэта калі ран адмірымлюеш, ці што? Так, менавіта. То бок я зараз кіну 2 адзінкі, я не кастую заклінанні і атрымліваю да 3 смяротных ран. Ну, гэта адна ранка, мне кажуць. Працягвай, нормально. Цяпер Lord of Change, ну, я не ведаю, застаўся умоўны Arcane Bolt для праформы скаставаць. Yes, мы яму кладзём, і ён скастуе сваё ўнутранае заклінанне. Так, я диспеліць не могу, так? Ну так, далекавата. Але пры гэтым я просто скастую заклінанне дзеля заклінання. Давай вось яго ўнутранае на 7, якое трэба. Ну, гэта 5 пераварочваецца, гэта 10 плюс 1 11, я раблю яго. Ну, 5 фэкшн поінтаў атрымаў. Ну, па факце тут
Забафаў толькі адзін аркейн болт у дадзенай сітуацыі, мабыць, карысны. На гэтым мы скончваем. І гэта, ведаеш, вельмі яшчэ кароткая фаза для фракцыі, якая гуляе за магію. Калі б у нас быў больш аб'ёмны бой, я б табе там паказаў значна больш заклёнаў, так бы мовіць, але Так, у нас пачынаецца маємо? фаза руху. все верно, зараз пачынаецца фаза руху. Значыць, глядзі. Я скажу, што карікі акаліты, якая дыстанцыя паміж намі? 19. У іх свой рух 6. Значыць, я іх рухаю на 6. Ось так. Ага, самый дальні. Ага, гэтыя. Yes, окей. Вось гэтыя ідуць, ну, я думаю, яны неяк вось так ідуць. Нават, я б сказаў, хаця умоўна так. Я, напэўна, табе скажу, што яны пойдуць. Толькі. Ну ладно, окей. Напэўна, пойдуць так. Дзангоры. Бег і чардж. Максімальна 11. Потым 7 сюды. Туды, а калі вось памерць дыстанцыю простую. Ты. Ну, I'm not sure. Гэта выглядае як не лепшы варыянт, таму мы, maybe, просто кудысьці вось сюды пойдзем. Правильно разумею, што калі вось нейкія падзеі рабіць 18 гэтага заклёна бясконцага, то геймчэнджера не будзе, які мяне пужае, правильно? Ну, калі ты будзеш яго абыходзіць, то як бы я буду адыгрываць толькі ад сябе, лічы, у гэтым плане. Так бы мовіць, тут ёсць пэўныя інструменты для хітрыкаў. А Lord of Change, он як у ближнім бой нармальны, ці ён больш па магіі? Я б сказаў, што ён хутчэй больш па магіі. Так, давай-ка я табе стану вось тут. Где там Деливиор? Во, я буду доставать Деливиора, каб перашкаджаць яму магіяй. Все, глядзі, я парухаўся. На конец мувмент як весела. На конец мувмент фазы я кидаю кубик за твой атрад і за свой атрад. Давай спачатку за мой. За мой 4+, yes. За твой отряд 4+. Yes. У меня есть выбор. Я могу затриггерить только один отряд, вядома, это будет твой. Ты атрымліваешь 3 смяротныя раны туды. Без варыянту, без варды, без нічога? У цябе 6-я базовая варда есть. Ну, то бок я кидаю 3 кубика на 6. Допустим. І што гэта за фігня, і навошта мне яно трэба? Не, все праходзіць. І... Трое паміраюць, і за то, што там была памерла мадэлька, я магу паставіць у 3 ад гэтых атрада вось такую страшную штуку. Я магу яе ўвогуле паставіць, напрыклад... І гэта кожны раз пасля любой смерці, так? Гэта вось пасля смерці ад вось гэтага вось бясконцага заклінання. А калі сама мадэлька памрэ, на яе месцы таксама можна новую вырасціць, ці што? Не, ты калі... у сэнсе, што калі яе заб'е бясконца заклінання... Ну, калі я яе заб'ю бясконца заклінання, не? Калі ты яе заб'еш, то канкрэтна гэтая мадэлька ўжо знікне, яна не з'явіцца зноў. Окей. Вось, то бок я вось так, у 3 дюймах ад атрада, які згубіў мадэлькі, тут, то бок я, напэўна... Насамрэч, я думаю, мне хопіць устаць просто вось так, і ўсё. Я не хочу швидко триггерить. Тут 2,2, наколькі я бачу, чому ні?
Ну, дык у межах 3 дюймах. А, Типу, гэта що в межах 3 дюймах? У межах 3 дюймах. Розумів. Там просто візін. А не холі візін, калі б ты думаў. Глядзі, гэта все конец мувмента, пачынаецца шутінг. Мой атрад цалкам вось адсюль страляе сюды. А гэтыя я тут бачу толькі што трое. Чацвёра. А яшчэ раз, чаму мои 3 жаўжыка памерлі? Я нешта не зразумеў. На канец фазы руху гэтае заклінанне кідае кубік за кожны атрад у 9 ад яе. Ад гэтага бясконцага заклінання. Ад яго атрымліваецца. То бок у мяне быў мой атрад і твой атрад. І там я выкінуў 4+. У мяне, адпаведна, быў выбар, у якім атрадзе затрыгерыць эфект. Я абіраю твой атрад, я наношу D3 смяротных ран, я выкінуў 3, і так як там памерлі мадэлі, то за памерлую мадэль я выклікаю спавна. Во што зараз адбылося. А колькі такіх ты можаш выклікаць яшчэ? Спаўну. Ну, я магу кожны канец фазы руху такое Окей. рабіць. Але, ну, па аднаму, вядома, на фазу. То бок гэта не значыць, што я іх там Окей. прям шмат-шмат дастаю, но ты бачыш, як бы, што ён не супермоцны. М. М. Так, давай трошечки стральбы. Тут у мяне ўвесь атрад страляе, тут толькі чацвёрка. Я ўсё страляю вось сюды. Я табе адразу адкідаю за усіх. Гэта будзе 11 плюс 4, гэта 15 кубікаў, 3+3+. Ты будзеш сабе ціснуць варду? Пум-пум-пум. Нават не ведаю, на што яшчэ магу каманд-пойнты выдаткаваць. А я толькі за гэты, які там агульны. Так, За таму лідэрскім што далекавата. лідершып, ён у цябе тут. Ну, давай Всё верно. выкарыстаем. Окей, все, пачынаю. 3+3+. Жух. Окей. Гэта 8 сейваў пятых табе. 8 пятых сыўнікі надта добра страляюць па адчуванню. 8 пятых. Жух. Я бачу 7 і пятая варда. Пятая варда. Это 4. Ну, тут уже полепей. 4. Окей. І на конец фазы давай я адразу кину кубик. Не іх адразу прыбраць ці пачакаць нічога? Не, ты гэта можаш адразу прыбраць 4. Я зараз пачытаю, як там правильно гэта працуе. Так, гэта Pyrophane Cult. Так, in addition, at the end of your shooting phase, roll a dice for each enemy unit that suffered any wound caused by attack made with sorcerer bolt by friendly Pyrophane Cult units in that phase. And 5+. Ага, значит, я кидаю только один раз на 5+, D3 смертных ран. 5+, нет, все, на этом шутинг фаза скончивается. Чаржа не будзе, пачынаецца комбат фазы, і я актывуюся вось маім хаус-папом. Чакаємо. Комбат фаза чаржа не будзе, будзе комбат. Окей. Я вызначаю колькасць атак. Это 2d6. Ой, блин. Стой, куды полетел? Что сегодня с мышкой? Я не разумею, что я так хистаю. Это 4 атаки, 4+, без ренда, шестерка перетворяется на смертную рану. Я все бью банши. Я все промахнулся. Пробивайся. Зараз пачакаю, у гэтых жаўжыка якая дальнасць, што там можа не только адзінка не дацягнуцца, да іх толькі банши дацягнуцца, правильно? Все верно. Ты можешь подтягнуть, каб пробили усе. У прынцыпе, яны б'юць даволі моцна. Я нават з перспектывы на руху будучыні ж хачу крыху ехаць, якая там дыстанцыя 1. Ну, давай. Я б сказаў, што банши гэта як кшталт то шкляная пушка. Шкляная пуфка. Пампушка. Пампушка. Так, пачакай, я хачу просто ад'ехаць крыху. Але пры гэтым трэба не надта далёка. Так. Так.
І ви так клікаєте, криласка, ось ніяк. Думаю, можна мазатися. Шкляная пушка. Ну, это будет справедливо, я так думаю. Так, у нас Мяркую так. Там нема командира, просто звичайно 4-0, так? Яны элітка, таму тыпу іх кожны Мгм. юніт гэта як камандзір, але дадатковай атакі няма. Окей, 8 кубиков на 4 плюс, 3 плюс. Зараз робим. 8 кубиков. Сюда не Ты дать. стоп. Ну. Ти не хочеш all out атак даць там, наприклад, типа економиш КП до наступного ходу? М, Думаєш, має сенс? Ну ладно, коли ти кажеш, то давайте дадим лоута. Так, то боку їх буде не 4 плюс, 3 плюс, а... Почекай. 3 плюс, 3 плюс. 3 плюс, 3 плюс. 8 кубиков. Поспробуем. 8 на 3 плюс, 3 плюс. Мгм. Минус, минус. Еще раз 3 плюс. И это вам 4 на выход. Шкода, что не хапила крышечку. Треба Ну, 5. 4 мінус 2-2, я нагадаю, то бо ти мене просто прошиваєш наскрозь і забиваєш. Почекай, а откуда минус 2-2 еще раз? Ну, то погляди. У їх R мінус 2 і демедж 2. А, рент. Все, дошло. Так можно было не выкористовывать команд point. Ну ладно. Не, ну, гэта ж питання, колькі кубікаў ти б накидав? Накидав би мені. Так, на гэтым бэтл фаза скончылася, пачынаецца фаза батлшоку. Мне здаецца, я ні за кого не кідаю, правильно? Колькі у тебе зелё... По 3. А, Не, 3 4. слухай, 3 4. у тебе і там ёсць триггер. Потому что, калі ты кидаешь шестерку желтый отряд, то у тебя один текает, и коли ты кидаешь пятерку у зеленый отряд, так само один текает. Ладно, тогда давай кинем брейвери без... Хотя автопроход за command point. Ці має сенс автопроход за command point, я навіть не ведаю. А деливер не може нікому роздати за свій command point згенерований. Ось ти його туди поставив, Угу. так би мовити. І у тебе навіть хіллер так само не стоїть там. Вертать модели. Молоток, мы коли думать начнем, а? Ну что, и так же нормально живется. Голова не болит, а мы что? Давай автопроход дадим зеленым за command point, а за желтых я кину. Давай. Давай. Кидаем там... Сколько кубиков? 1? Один. Так. Один кубик плюс значение моделей, які були знищені. 4 плюс 3, это 7, их бривак. 8. 8, нічого не буде. До речі, у четвертій редакції, я так розумію, там увогуле Battleshock фази не буде. Почекай, у 40 тисяч такое було, коли там іконки шукав, у Warhammer 40 тисяч не можуть Battleshock фази, типу помиляюся. Випілили, так само. А то бок у Warhammer 40 тисяч був, Battleshock його потім прибрали. Так, і ось у Age of Sigmar так само хочу зробити, але я так розумію розницю у тим, що якби у 40к ён быў даволі бескарысны, у тым плане, што не За так імператора. А, што? не так шмат мадэляў уцякала па ім, а вось у Age of Sigmar ты рэальна ты там сидзіш і трымаеш command point для таго, каб, мабыць, табе спатрэбіцца брэвері праходзіць, то бок, ну, скажем так, у АОСе больш чуваюцца вось гэтыя страты, і ты не хочаш праблем з ледаком. Ну, тым не менш вырашылі, я так разумею, гэту механіку выпіліць, но я не ведаю, мабыць, яна яшчэ неяк перакруціць і паставіць яе або ў іншую фазу, або просто пакінуць. Ну, тыпу, колькі мадэляў знішчыў, толькі і знішчыў усё. Колькі моделей знішчыў, для столькі уцекло. Ну, карацей, як бы сумна, што механіка выпільваецца, но паглядзім, што яна. Ну, это табе правілы лёгкія, мне здаецца лішнія. Мінус фаза, 5 фаз замест 6, зашибись. Одну можна пакінуць, просто фаза руху, будем по полю бегать, одно за одним і всё. Так, Battleshock фаза пройшла. На конце хода мы там нічого налічуємо, ці ми на конце раунда? Не, на конец раунда. То бок починається зараз моя фаза геройська. Все верно, кожен атрымліваецца по command поінту. Угу. Так. І твой гэты згарае, калі што. На вялікі жаль. Дадаць фазу кусь.
Ну, Combat типу, Face називається, я зараз покажу. Ось фаза. Можна перейти вкусь фази, до речі, мені подобається. якась фаза, ну, окей. Ладно, ну поки що геройська. Так, Это фаза для джала. Java? Что сказал Java? Ладно, проехали. Так, я спробую спочатку на 4 плюс згенерить новый command point, просто тому що могу. Жух. Это 4 плюс, мы его вертаем назад. Ви Орлу так само Окей. хочете нечто такое зробити? Ні? Я думаю... А чому б і ні? Чому б і ні, чому б і ні. Быццам бы хачу, у мяне їх зараз 3 штуки. Я, напэўна, ведаю, што я хочу сказаць. Я паспрабую палячыць свайго таматурга. Я скажу, што я выкарыстаю гераічнае дзеянне на лячэнне, кідаю 2 кубы, выкідваю 6, 6 меней, чым 8 і d3. Ну, одна рана нанесена, ось я лячыўся. Угу. Так, я могу магию Нику кастовать и воскрешать никого. О, я могу кастануть гэты бесконцы спел за деливером, правильно? Ну, ты можаш яго або паспрабаваць 5-ю варду, напрыклад. Ну, малаток не бачыў, так. Молоток Но нічого не бачу. мы не будем его показывать. Мы скажем ему, что ён старенький, нічога не бачыць. Так, Няма чаго глядзець. тут трэба на 6 плюс, правильно? На 6 плюс достать, все верно. Чаму б не паспрабаваць? Імавернасць выцягнуць 6 плюс, насамрэч тут больше 50%, калі не памыляюсь. Хотя, ладно. Так, 2 кубика на 6 плюс, спрабую кастануть косу. І гэта 8, ну і кастуе. 8, стой, я ж могу теперь тебе анбиндить. Ты упэўнена? И... Все, я упевнений. Хитрий півень буде тебе замінати. І зараз він як кине. Матка боска. Ну як? А чаму не две Не единки? кинув. Так, і расскажи яшчэ раз пра гэты цуда, што я зараз выпушу на поле боя. Што она робіць, халерыя? Глядзі, значит, у яго ёсць 2 правіла. Першае правіла гэта самонінг, другое правіла гэта предэтар. У чым яны адрозніваюцца? Самонінг гэта правіла, як ты выставляеш. Тобто ты выставляеш касу роўна ў 6 ад мага, які яе прызваў. Угу. Predatory гэта тое, як яна рухаецца на канец фазы гераічнай. Бок гэтае бясконца заклінанне рухаецца на 8 дюймаў на канец гераічнай фазы. І вось яе сваё ўнутранае правіла, што за кожны юніт, які яна пераехала, ну, ты зачапіла базай, яна кідае 2 кубікі, і калі гэта значэнне роўнае або большае, чым параметр сейва гэтага юніту, то каса наносіць d3 смяротных ран за кожны такі куб. Ну ладно, значит, я его выставляю у 6 от деливера. Так, все верно. Яна будзе рухацца на 8 пасля яшчэ. Зараз. У гэтай фазе яна яшчэ як бы... Дальше 8 гэта ад краешка да краешка ці на далейшай базы, як это у нас лічыцца Не, будзе? вось ты вось 6 і вось ставіш... 6. 6. Ты- Чакай, тень. Трымай. Цалкам у 6. А, цалкам у 6. А, вось я гэта і пытаў. Я думаю, хацеў інакш. Ну, допустим. Так. А, не, нельга. Гляньте. Так, а може ти на самый край вось так поставиш? Давай, допустим. Дякую. Угу. І вона може на 8 порухатися, правильно? Все верно. А калі у тебя няма больш заклинання, то яна на 8 просто рухається. Береш, подимаєш і... Ну, тільки у терен не становися. А яна буде контролювати гэта вось ці не? Не-не-не, яна не з'являецца мадэлі для контеста. Это лічы штосьці, Ой. што займае месца, но пры гэтым не з'яўляецца аб'ектам узаемадзеяння. Каласа прыляцела. Так, Ну, на ладно, гэтым окей, геройская фаза умоўка сканчваецца. Потым пачынаецца фаза руху. дазволю. Рухайся. Банши могуць з'есці гэты твой заклён ці як? Не, яшчэ раз. Банши з'ядаюць яшчэ бясконца заклінанне, якое падыходзіць да іх у дыстанцыю 6 дюймах.
і тут ключавы момант, што яно менавіта гэта бясконца заклінанне, якое рухаецца Як кшталту каса. тваёй касы. Мгм. Так. А стацыянарныя яны не могуць. Так, нагадай, карета може телепортуватися у 10 і 9 від ворогів. У 9 ты робіш гэта на канец фазы. Я нагадваю, таму што гэта важны момант, таму што, скажем так, спачатку ты рухаешся, я магу недзе заціснуць редзеплой, змясціць месца расстаноўкі, і менавіта на канец фазы ты ўжо пералятаеш. Почекай, карета може порухатися, потім телепортуватися? То бок одну другому не зміна? Не, або рух, або тэлепорт. Окей, наш покинем її, може бути для тебе. Ну, то бок ты, калі хочаш тэлепартавацца, просто пакідаеш яе на канец фазы. Опа. Що здарилося? У мяне дисконнект. Ну, а дисконнект чого? От тейблтопа? То бок ти там не присутнічаєш? Так, я вылетел с тейблтопа. Ну, І мій я вилічу. Що? Что ты? А яно автосейф есть? Ну, павінен быў быць. В принципе, тут нічога яшчэ такого не здарылася. Ну, давай, я могу назад до Я- тебе вернуться? Я зараз загружу, спочатку почекай, мені так само викинуло. Весело. Ну, такое. Дай погляджу. Коса есть. Коса стоїть, до речі, все нормально. Это опошнє, що я робив. Тому окей, допустим. Ты уже зайшов, я могу Так, долучаться. долучайся. Тут, правда, ще грузится. Так. Угу. Пум-пум-пум. Слухай, твой заклён без консу, накромя выкліка гэтых жэўжыкаў нічога больш не робіць? Страшно. Не, гэта все. М. Ён і так дастаткова шкодны, так бы мовіць. М. Так, 8 А, не, ты не бачиш, ну ладно, окей. М. Ладно, рух на 8, коли не помиляюся. 8, тап. Все разом спокойненько заходим вот сюда. Жух. Это першие походили. Почекай. Что такое? Потом гэты рух на 8. Просто сзаду постойте, мы вас будем берагчы крыху. Потым гэтыя жэўжыкі на 8. Походили там на косу, не наехали? Здаецца, наехали. Калі наехали, то будем перараблять. Так, подправлю кубы. Я гляжу, у меня тут проблемы с кубами. Так. О, мне здесь так поставить можно. Нібито крыху не доехали, но и окей. Стоять. Что ж с вами такое с вашими базами? О. Вам треба аур дать всіляких потешных. Там дельверс потом зможем поускрашать. Давайте всех разом в этих возьмем. Аура хлопцев. И рух на... не, почекай. Escape. Рух на 8. Это уже шмат. Все ж таки по одному будем ворушить. Спочатку деливер. Так, секундочку, я тут трошки подправлю. Не буду чекать. Параух одразу ж хутка. Я тебе забороняю выправлять все. Я просто выправляю то, что Ой. не выглядая неправильно. Все нормально? Так, на 8. Так, давай. Вось я скажу, что я натисну редеплой на Ага. Дзангораў, калі парухаліся Блэкгаст Ревенанты. Допустим. Угу. Я кидаю 1 кубик, трачу КП, это 2, и я на 2 адыходжу назад. Назад. Правильно, отдай мне эту территорию. Не, ну у тым плане, што я і не магу з тобой яе зараз аспрэчыць, мне няма сэнсу зараз что-то тут. Там потом будет сюрприз. Я одну штуку придумал. Але это ось, ну ладно, поглядим.
Карета не рухається, вона буде телепортуватися, я тобі сказав. Не роби потім здивлений твар. Кайласк. Можеш ще рекватувати Кайласка з такою ж інтонацією? Кайласк. Божахна. Что такое? Не, все нормально. Все судовно. Задумал мне что, ну... Вы поглядите на его. Молоток думает. Гэта ілюзія. Так, я пры гэтым ще не парухаўся, мне яшчэ гэтыя жаўжыкі могуць пагадзіць. Вось Ну, гэтыя окей. зелёныя засталіся. Тэп на 8. Мы мусім захапіць гэтую тэрыторыю і з'есці ўсіх, хто нам перашкаджае. Пачакай, можна вось неяк так, больш зручна. Допустим. Опа. Сумненне нам не дазволіць. Так, а маім стрэлкам трэба там якая адлегласць на стральбу? 12. Угу. Было б файна пашмаляць, то бок нават пофіг на тэрыторыю. Яны зараз у 18, калі я падайду на 8, я змагу пашмаляць усімі, хутчэй за ўсё. Што ты там мне угукаеш? Не угукай мне. Тихенько так. Как бы вы тут все влезлі. Чакай, зараз мы гэта ўсё адправім. Ну, конечно, не станем на эту территорию. Ну ладно, так, ты мусишь тут стоять, там все астатние убачы. Ну, ці нават назад. Назад будет по-любому сумленно, ничего не поломаем. Что ты там уже пишешь? Я чую, роблю какие друкавальные страшные машинки. махинации. Так, гэта я пахадзіў. У канцы фазы руху я могу зрабіць телепортацию кареты, правильно? Все верно. У 10... У какие нагадаешь? У 9. У 9 от меня. Это цікаво, дзе ж я могу вылететь? Ну, напрыклад... Я могу вылететь і гэтай каретай, якую ты не чакаў. Там лінейкі даставай сваёй мерай, дарэчы, там наклаліся фішкі. Я хачу вось так вось падступна. Придумал, так? Куды подлезть? Так, гэта надта блізка. Мабыць, надта блізка. Мабыть. Ну нічога, зараз пачаржым на 8 ці колькі там, і табе хопіць, На правильно? 9. На 9. Ну мы ж умеем чаржы кидать за привидов. Это ж наша фирмовая фишка, правильно? Что ты там рагочешь? Не рагачы мне. Так, гэта мы на 9 падляцелі кареты. На гэтым фаза руху заканчивается. И пачынаецца фаза стрельбы, якую я могу... Не-не-не-не-не. Почекай, за кожны юніт? За кожны. Ай, блин. Но смертные раны я наношу только в один. Ну добре. Всё, ладно. Вот я просто обираю, на какой эффект по вынику полететь. Давай спочатку за свой отряд кину. Мой отряд нет. Желтенькие. Yes. Банши. Не. И ревенанты. Не. Ну, в принципе, одного отряда мне хапает. Значит, кидаю у их D3 смертных ранах. Это 3 смертные раны. Варда. Я могу за геройской этой день дать им варду, правильно? Не можешь, потому что это фаза руху. Это іншая фаза, ты не можешь выдаткаваць КП на гэта. Это ладно, ще кидаю просто 3 варды шостые, так? Угу. Ну, шостый кубик ёсць імавернасць выкінуць, можа будзе крыху лепей жыць. І я нічога не выкінуў шостага. Цудоўна. Отсыпаются гэтыя жаўжыкі, допустим. Зноў будзеш мою шкляную пушку біць? Не факт. Я пакуль, я думаю, я поставлю все вот так. Так бы мовіць, я тебе просто тут вяжу усім. Я же. Форматы наши, ладно. Ну, я подумаю, кого бить в этом контексте. Можешь стрелять, стреляться. Ну, тут без варыянтаў. Гэтыя жаўжыкі, мне здаецца, пачакай, да ўсіх жа дастаюць. Пачакай, 12 адлегласць. Магчыма, яшчэ не все дастаюць, то бок. А тут кожны да кожнага мусіць дастаць ці проста да найбліжэйшага, каб пашмаляць. Ну, 12 ты достаём. вось
12, 12. Мне здається, один не достає. Ось це, там 12,6. То бок Давай, вот тут есть специальная аутолинейка, мы с ее померяем. Ровно достає? 12. Оу. Достає. Чудовно. Тоді Ровно коли не 12. достав, то всі достануть. Ось це буде Да, надалі. можешь стрелять. Значит, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9 джевжиков. На стрельбу у нас 2 кубики. Это будет 18 кубиков. 4 плюс, 4 плюс. 18, 4 плюс, 4 плюс. Зараз кинем. 10. Ой, чому червоний? А що за здрада? Потому что, коли ты выше, у тебя скинулся кастом дайс, коли нас вынесло. Здрада. Так. 5, 1 просто откинем. 18 кубиков. 4 плюс. Жух. Допустим. И еще 4 плюс. Стой, шо давай, стой, я команду кину на дефенс. Давай, пока я памятаю. Ну давай. Мгм, Там есть давай. шостый автопроход у их тени. Есть. На вот на дальнюю стрельбу, просто я ось это не памятаю. Ну ладно. Шестерочку откладем и еще кинем на 4 плюс. Жух. И тут уже не так добро. Ой. Это у нас 4 болты тебе залетают в очи, коли там. 4. Там -1, но я протисну дефенс, тому я буду кидать 4. Ага, и 6 варду. Ничего, это 3. У меня там по Одной? одной воде. Е. Питание, что я хочу. Вот я... Каб карета не подшаржила, так можна прибрати тих, які далей. Вот я могу тебе сказать, что я могу прибрать вось гэтых ближних, и карете треба буде 11 чаш. Чинім! Ну, з іншого думаєш? боку, тут яшчэ вось гэтыя ёсць, а ім трэба... Так. А ім трэба... Жить доўга і шчасліва. Шчасліва. 8. 8. Ну, с таким наметом мне быццам бы и прибирать не хочется. Типа, ладно, залетайте свои кареты. Так, в сенсі, Ну, тебе свої. по-любому треба прибрати. Трох. Ні. Не, я ведаю, я просто разважаў про каго прыбіраць, там что тут гэтыя больш моцныя ребята, а я, мабыць, тады хочу прыбраць слабые звяно. А в сенсі слабий. Там розныя Ланцуг. профілі ті, що я не розумію. Так, розныя профілі. А. М. Так, гэта была ўжо фаза стральбы. Халера. На гэтым фаза стральбы ўсё, я так разумею, пачынаецца фаза рыўка. Зараз будзем рвацца. Ну, пачнем з самага патэнцыйна цікавага і смачнага з кареты. Трэба кінуць ёй 8 ці 9. Не, пачакай, 9 чарж, потому что у 9, там трэба 0,5, правильно? Значит, мы кидаем за карету 2 кубика, спадзяемся, что гэта будзе 9 и нам будзе весело, правильно, Орел? Ну, давай, поспробуй. Повеселиться. Итак, 9 чарж, коли ласка, оформите мне. Ну, жыццё на такое, як бублік з дыркой. Так, ладно. Зараз за гэтых зялёных жэўжыкаў таксама кінем, нам трэба кінуць тут 8. Давайте, хлопцы, 8 гэта не 9, тут уже все мусіць трымацца. І гэта Стрым. 6 адбор. Стрим дивных гуков. А тебе, я нагадываю, есть закооперировал. Я ведаю, но мне... Ну, ты милосно же уже за карету ролить. Ці не, поздно. Пачакай, не рагачы мне. За рерол, я думаю, мае сэнс вось гэтымі уварварацца жэўжыкамі ў тых дальніх. У каго? Кім? Вось гэтымі А мечнікамі. яны завязаны ў ближнім баі. Тут ніхто не робіць. Ну, тады кінем рерол за common point, дзякуй. 8 яшчэ раз кінем, ну зараз уже дакладна трымаецца, інакш будзе як звычайна. І гэта 8. А трэба 9. Не, 9 трэба карэці, ім трэба 8. Гэта так, окей, все, без проблем. Там, дай-ка нагадаю, там адлегласць, блин, ну... Вось это... Ты, ось мы тут вымираем. 8,3, то бок хопіць. Да, все нормально. І мы чаржым, а мы яшчэ бонусы там накінем. Ці Ну, дебафы. что ты хочешь? Минус хит, минус сейф мне. Я ж перш актывуюся, так?
Так, все верно. Блін, тут просто питання, коли я актуюся першим, може мені моїх шкляні пушки бараніти твої гэта пачвари? Ці гэта не мае сенсу. Як это? Охо-хо-хо-хо-хо. А що ти вирішиш? Ну тут армію і так мацнейшая. Потым можна тых акалітаў рэзаць, і карэта будзе рэзаць твайго гэтага жожыка. Ну давай мы гэты фланг выкасім, там і так все паўнена. Першы актывуюцца гэтыя гасты, і хаця пачакай... Хаця не, блінка. Ладно, давай мы табе зробім мінус сейф вось гэтым акалітам, і маі жэўжыкі, гасты будуць іх біць першыя зялёныя. Я папайлынюся, каб все дасталі гэта цалкам мажліва, просто абмазаць іх у два шэрагі, наколькі я памятаю, сумненны гэтага будзе дастаткова. Тут нейкі лідар, магчыма, нават ёсць, якога я, магчыма, нават не прыбраў па дурасці, як звычайна, правільна? Вось гэта як... Які трэці, так? За яго будзе там 3 кубікі. Ці за каго? Пачакай. Тут нібыта 2 такія... А, не, во, лідар. Мой... Ты свайго лідера? Свайго, вось гэта вось. Так, яго трымаю, яго паставіў. А потому что у меня вось один лідер тут, і вось па 3 вось тут. З іншої зброї. Так, стаять, хлопцы. Не вырушыцеся. Так. І пачынаецца атака. База да базы. Мусім даставаць, усё мусіць быць нармальна. У крайнім выпадку. Нормально стаіць? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 20 кубиков плюс рейдер 21. 21 кубик. Пасля чаржа у іх што там? У іх там плюс... На выбор або мінус хіт, або мінус сейф ты мне вешаеш. Не, пачакай, яны самі па сабе прывіды пасля чаржа маюць бонус да атакі. Плюс тувунд. Ну вось, Плюс то бок, тувунд. табе мінус сейф, мне плюс тувун, то бок гэта будзе 21 кубик на 4 плюс 3 плюс. 4 плюс, 3 плюс. Окей, ты будешь некий бонус раздавать себе там за команду? У тебя А там мне команда, нема. стой. Команд. Да, я подумаю. Давай я поспробую натиснуть Defense, покидая 5-е сейвы. Типа я потрачу апошні свой КП на гэта. То бок ты просто знімеш баф? Я сниму дебаф. Так, я кидаю 21 кубик на 4 плюс 3 плюс. Давай. 4 плюс. Жух. Так, 2 6. Надо- Ну, не драно, не драно. Шара, прыйдзі. Ці халява. І яшчэ на 3 плюс зараз. 3 плюс. Жух. І таго табе Сур'ёзна. прилетае... Блин, шестерки, еще мы на рыне не выпали, дарэчы. Ну ладно. 13 кубиков, то бок, 13. Давай 13 пятых и потом 6. 5. Ты п'яны ці што? Сіта там перапіў. Я не, яшчэ не. Ну, пасля гэтага стрыма, мабыць, все ж таки прыйдзецца. Типа, я кидаў, я нормально ўсё, он кубики кидаў. Мне здаецца, все памерлі, не? Все померли. Ну, цяпер ты хутчэй за ўсё актывуешся гэтыя пачвары і б'еш, кагосьці там б'еш. Кагось я там б'ю, давай, я кидаю колькасць атак, 2 до 6. Дарэчы. 9. 9 атак, холера! Ну, тут я могу команд point раздать. На что там? Можно ник варду сломать, правильно ж? Можно. Нормально. Блин, ну типа у меня выбор. Баф або шкляные. И там 4 вунды, просто одни от магии обороняются, іншие дают баф на тухит. Давай, напевно, шкляные пушки пробьемся. Орел, подумай. Подумай. Я подумал и решил. Давай, поехали. Я им за command point дам одразу варду. Окей. Давай. 4 плюс. Одна морталка. 4 плюс. Это 3 сейва и одна морталка по вызнаку. Так, сейф у их які. Дайте-ка. 5. То бок спочатку 3 пятых кубика кинем. Ой, якраз тут гэта лежать. Ой, 4, сейф 4. Я вибачаюся, это варда 5 их будет. 4 сейф, то бок 3, 4 Мгм. плюс. Погнали. Гэта одна застаецца. І там морталки 2, правильно? Там... Одна была. То бок это ты зараз 2 варды кидаешь 5. Так, ну так, то бок яшчэ плюс одна. І гэта варда іх 5. Ну я ж тут за Мгм. command point, почекай. Подвысіў? Не, так с 6 до 5. А, всё. 5. Не, 2 смер. 2. Так, яны у нас маюць вунды, блін, мінус 2 халера. Ну, Делір може подымі магії, поглядім.
Нават не Девіліор, я тобі скажу, що Spirit Torment їх подимять. А, все равно- автоматично там плюс 3 кольки. Я вже Ну, забув. у тебе выбор, ты або сюди подымешь. А делівер можна падняць адных, гэты другіх, і будзе ўсё файна. Так, на гэтым комбут фаза ж была, халера яго скончылася, так? А не, ты я що? зараз буду тебе пінаць усімі, дарэчы. Ты тут усімі мяне адпінаеш зараз. Ну я ж Це хочу не- не рухацца наперад, рашуча і ўпарта, таму першы пойдзе делівер папайлыніцца. Жух. Папайлыніўся. І адразу б'е, так? Мы спачатку пайлынімся, потым б'ем. Ці все пайлыніцца, я забыў. Парадак які? Усе пайлыніцца, ці пайлынішся б'еш, пайлыніцца б'еш. Ну, по чарзе. Пайлын, потым б'еш. Так, пайлын, делівер б'еш. папайлыніўся, ён мае... Які там профіль, нагадай мне, жэўжык? Ён кідае 3 кубікі на 3+3+, але ён знаходзіцца ў аўры самога сябе і ўсё такое. Гэтыя тэрнаменты дека што даюць? Хіт, то бок ён будзе кідаць кубікі 3 штукі на 2+2+, правильно? За кошт аўры на хіт і на вунт. Все верно, и плюс то хит, и плюс то вунт. Значит, 3 кубіка на +2+2, пагналі. 2+2+. І гэта шасцёрку адклалі, і яшчэ раз 2+. А там атакі якія, нагадайце мне? Там ёсць нейкія атакі? Мадыфікатары ёсць, D2. Минус 1, 2. Так. Магчыма, і даваліцца. Ну, паглядзім. Ты трапіў 2, 3? Там 3 прайшло. Окей, 3 з значит, 3. шостое. Ну и все. Адваліўся. Ну што, да выклікаўся? Так, гэта была комбат Ну, фаза. не, насамрэч гэта вось якраз такі інструмент кантролер. То бок я... Завязаць, каб не падысці далёка, ну я... На. Я просто спачатку баяўся, думаю, што зараз гэтая фігня будзе там забіваць. Ну, так, я зразумеў, чым прыкалдэс. Мае сэнс ставіць, калі гэтых вось два фактычна гэтых якіх две зоны на тако ачкі падымаеш. заблікаваў. Так, гэта была комбат фаза. Падымаць я буду у канцы якой фазы? Комбат? Комбат. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Ну слухай, гэтыя жаўжыкі. Я ж магу просто больш напіхаць у цэнтр, каб яны біліся, а шкляныя пушкі. Делівер можа падыме. Я імі не хачу біцца просто. Таму давай падымем жоўтых. Да я гляну, колькі іх там памерла, каб відаць, што дакладна гэта будзе. А можна шмат падняць жоўтых. Давай жоўтых падымем, каб там бэтлшок праходзіць. То бок D3 кубік кідаю на падняць спритарна. Не, просто трох падымаеш і все. 3 жоўтых. Так я не буду бэтлшок праходзіць, таму што я верну ўсіх. А навошта табе Battleshock? А, не, у гэтым плане ты праходзіш. То бок тое, што ты падымаеш, гэта ўсё яшчэ як бы лічыцца, што былі памерлыя ў атразе. Пачакай, не так хачу. Я ж магу падняць як хачу. Я хачу падняць іх па-хітраму, каб яны яшчэ бліжэй сталі да цябе. Каб табе было страшна. Табе страшна? Не чую гукаў страху. Ну ладно. Вось так вось мы зробім. Я буду праходзіць Battleshock усё роўна, кажаш. Ну ладно, пачынаецца фаза Battleshock. У мяне зараз адвалілася 3. То бок я магу аднаго нават і згубіць праз Battleshock, правильно? Калі Все кіну. верно, но гэта толькі на шестерку. То бок зараз не кінуць шасцёрку і все будзе добра. Я кінуць 3, ніхто не адвальваецца. 3+3, меншым брэвары, окей. Так, гэта... Я... Так. Конец у нас зараз батл раунда. Так, then there will... Disruptor. Ага, то бок я спочатку за себе кидаю D6, за то, що я контролю вось тут. Гэта будзе 5. Бок я спочатку налічу себе 5. Потым за то, що ти контролиш тут і тут, я себе отнимаю по 2D3. Я кидаю значение 4. Ну, вось яно опускається до одинки. Можеш повторити, що ти зробив ще раз? Я нічого не зрозумів. Правила нашей миссии. Я спробую провести ритуал. Ты мне перешкоджаешь. За то, что я контролюю, я отрымливаю очки. За то, что ты контролируешь, ты отнимаешь мои очки. І ти отримав тільки одну очко. Я отримав только одну очку. А скільки тебе треба? 12? Так. А там же ранжировка йти, ну так. Так, Мінор Віктори, моя буде... Калі я буду мець 14-15. А калі 16 і больш, тады мажорка.
Все, што меней, гэта будзе твоя перамога. Цудоўна. Так, пасля яшчэ батлшок фазы, мне ж абіліці, я там раскідаў. Все верно, 3 можешь атрады. раскидывать. Пачнем з слабенькіх акалітаў. Я ім кідаю Мгм. на праходжанне 2+. Ёсць. Мгм. І D3 смяротных ранаў. Ці D3 плюс 1? D3 просто. Просто D3. Акалітам 2 смяротныя раны аформіць. Кидаю шостую варду. Што ці з кубікамі, Орл, ты п'яны? Ну, Я не веду, дёрганы нейкія яны сёння. 2 акаліта на мінус. Ось так, два прикольно. Ты ж не хвалюйся, Так. все будзе добра. Я ж кажу, що гэта чыста праблема з мышэй. Вось калі будзе двойня, тады, канешне, яно напружана. Так ще все нормально, не хвалюйся. Дзякуй за падтрымку, так бы мовіць. Так, далей, вось у гэтых танз... ці якіх там... Зангору. Як я просто гляну, колькі іх там вундоў? 2, ну окей. Две. На праходжанне кідаем 2+. Жух. І праходзіць. І Мгм. на D3 смяротных ранаў. 3 смяротныя раны аформіце, калі ласка. Ой, так, один памірае. А у іх няма варды? Ну, іх варды няма. Цікава. І апошні застаўся гэты драматург, як яго? Драматург. Драматург. На 2+ праход. Ёсць D3 смяротных ранаў. 2 раны. Окей. Там таксама няма варды? Не, нема. Блин, я, ведаеш, я б наступнай рэдакцыі яшчэ варду бы парэзаў. Просто, ну, не правяраеш варду і ўсё, просто на сейве. Не, ты ведаеш, яны вырашылі, ось ёсць же keyword, ключовыя словы, і яны ў наступнай рэдакцыі вось варду у ківордах выпісалі. А раней яна была не keyword? Ну, раней гэта былі там розныя здольнасці, якія былі прапісаны. Цяпер гэта як параметр, які знаходзіцца ў ківордах. І там же знаходзіцца вось зараз ёсць просто keyword wizard, а колькасць кастоў у цябе прапісана у варскроле. Ну, напрыклад, вось як Lord of Change, ты там wizard, this unit can attempt to cast 2 spells in your hero phase and attempt to unbind 2 spells in enemy hero phase. І яны просто вось гэты keyword wizard і ў дужачках колькасць кастоў, і таксама keyword яно ідзе ў 4-й рэдакцыі. Я не ведаю, насамрэч, як лепей будзе потым зарабіць вось гэты разбор. Я вось толькі зараз падумаю, 4-я рэдакцыя, правіла кожныя 4 гады. Хіба Вархамеру толькі нема 20 гадоў, думаю, значна старэйшы, не? Ты блытаеш розныя сістэмы. То бок Вархамер быў Age раней. of Sigmar, ну я ж расказваў Мгм. яшчэ там, здаецца, у першых стрымах, што Age of Sigmar гэта адносна маладая сістэма, якую там стартанулі, здаецца, у годзе 15-16. То бок гэта падзеі пасля знішчэння старога фэнтэзі свету. Ну, то бок фэнтэзі... А у старога фэнтэзі света былі свае рэдакцыі правілаў. Так. Всё дошло. Апошняя рэдакцыя была 9-я, здаецца. О. Было 9 рэдакцый, потым яны там намуцілі канец свету, і тыпу на гэтым яны сістэму закрылі. Потым такія, блин, давайте мне гэта ўсё рэаніміруем у межах новага сусвету з новымі маделькамі, з новымі там фракцыямі і гэтак далей, і што-то там са старога яшчэ возьмем. Слухай, мне зараз флешбэк з дзяцінства, там же былі такія наборы фігурак, там гуроны, шэрыфы, і там былі фэнтэзі бэтл напісаны. Гэта не тое, ці гэта нешта іншае? Там расійская падзелка, здаецца, ці можа пераклад? Гэта ты блытаеш... Нешта такое было, фэнтэзі бэтл называлася, здаецца. Там такія атрады па 3-6 фігурак былі. Так, ёсць такое. І яны называліся з фэнтэзі бэтл, мне здаецца. Варягі, вось гэта вось нешта. Нарманы, у меня былі фігуркі. Юпітер, блин, у меня зараз флешбекі пайшлі, мне было да халеры такіх фігурак. І там ушо замкі можна было гэта будаваць. ведаеш, як называлася? Гэта называлася бітвы фэнтэзі. Блин, ну амаль. Так пачакай, гэта проста расійская спроба паўтарыць гэтай вось фэнтэзі бэтл ці што, што ну нешта падобнае там. Ну, слухай, гэта калі спробу паўтарыць, то вельмі, ну, скажем так, гэта моцна адрозніваецца, там што ты зараз спрабуеш параўнаць Wargame з
фарматам скірміша. То бок умоўна тыпу варгейм гэта калі ў цябе менавіта блокі нейкія атрады арміі на стале гуляюцца. А скірміш гэта калі ў цябе умоўна там атрады невялічкі на стале гуляюцца, так? То бок кожная мінька ўяўляе сабой там нейкага персанажа, які дзейнічае самастойна, так? То бок вось фармат вось тое, што ты кажаш, так? Вось гэта быў менавіта той фармат, калі кожная мініяцюрка дзейнічала самастойна. Тут ты дзейнічаеш атрадамі, так? Окей. Так я надушню, до речі, пробачу. У нас скончився тільки перший раунд. Треба неяк подумати, як ми будемо жити далі. Паскарацца? Я не ведаю, поглядім. Окей, давай рулов і будем глядзець тады. Кидаем кубик, хто ходить перший. Калі хожу перший раз, то гэта будзе разнос. Кол. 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 Што? Паўтор? Ці як гэта? Не, гэта... Ну, ў сэнсе, што я хадзіў... Першы? І наш ходиш перший раз. Не, неправильно. Ты меў прыярытэт у мінулы ход, таму ты абіраеш, хто будзе хадзіць. Гэта дзіўна, таму што думаю, што парадак ходу захоўваецца, не? Не, там правило такое, што абірае той, у каго быў прыярытэт у мінулым ходзе. А так як прыярытэт быў у цябе, і ты мне сказаў, што я буду хадзіць першы, то ты зараз таксама мне гэта скажаш. То бок і твой зноў жа такі, кол аўтаматычна у дае мне чацвёр- перавагу. Так, і зноў жа такі, калі казаць пра чацвёрку, то там яны трошкі гэта перапісалі, што там пры роўным значэнні першым ходзіць той, хто хадзіў першым у мінулым раундзе. Уже няма слова пра прыярытэт. А, то бок А будзе сколько- так, як я хацеў, но пакуль што так. Мы гуляем па старой рэдакцыі, як бы гэта дзіўна не Так. гучала. Пачакай, а новая рэдакцыя ўжо афіцыйна выйшла, ці там ты проста бачыш нейкія інсайды? Яны інсайды закідваюць. А, просто. ГВ Games Workshop просто закидывае наперад там прыклады там фаз, які там будуць, прыклады механік, прыклады варскролаў. Ну гэта, дарэчы, вось добрае спрашчэнне, таму што я спачатку думаю, ну такі ж парадак ходу, это прасцей зразумець, чым прыярытэт захоўваецца, не знаю. Ну калі мы гуляем па трэцяй рэдакцыі, то я, канечне, хачу пахадзіць другі раз запар, зноў з маімі жэўжыкамі. Так, І- у мяне будзе 3, у цябе 2. Глядзі, вось цяпер у мяне ёсць опцыі. Опцыі. Па-першае, ну давай спачатку павінен быць твае дзеянне на старце гераічнай фазы. Гэта гераічнае дзеянне якое-небудзь тваё, якое ты хочаш заявіць? Мабыць. Я хачу уваскрасіць. А, пачакай, гераічнае дзеянне. Не тое. Або згенерировать command point, або палікавацца, або не ведаю, больш нічога няма. Давай згенерим command point, правильно? Ну, окей. На 4 плюс. Ёсць. Ну, як звычайна. 4 плюс выпадае ў 100% выпадкаў, правильно? Глядзі, цяпер я табе паказваю магію. Я табе Покажи кажу, мне што магію. Типа, хлопчик, іди сюди, маё покажи, гераічнае дзеянне будзе палячыць таматурка, па-першае. Гэта будзе меней, D3, это 3, ён лекуецца. А па-другое, я скажу, што я за свайго Lord of Change буду дыспеліць твоё заклінанне. No. А я могу перешкодить диспелу? Нет, ты не можаш. No. Так, я же... Правильно? А я ж могу Так. диспелить твой заклин, правильно? А я ще не користався магією, или могу? Мог. Чому На мог? Я ще старте магію фазы. не кастував вже магію, правильно? Гэта на старце фазы замест... Ну, крыцей, спачатку ты заявляешь диспел, а потом ты уже кастуешь, потому что калі ты диспелишь, то у тебя отнимается заклинание. А, то бок потім ти магію не змогу кастувати магію. Окей. Так. Ну ладно, значит будем Менавіта. кастувати воскрешення, не критично. Принято. Угу. Все, я гэты Endless задиспелил. И у Lord of Задиспелив? Change- Я прям прибираю Так. його? Не, ну, стоп. Escape натисни, верни на место. Yes. Пасля диспелу, звычайна, Endless прибіраецца. Але гэта ж дзінч. Таму Lord of Change, калі диспеліць заклінанне, ён забірае яго сабе пад кантроль. Это неяк несправедливо. Ну ладно. І цяпер я яго кантролюю. Я б ведаю не выклікаў эту херню. Ну ладно. Ну і цяпер ты можаш задиспеліць свой же Endless. Ну тады просто знікне. Ёсць розніца, правильно? Ну так, ён просто А. знікне. Ну цяпер я яго кантролюю, я магу па табе праехацца.
Окей. Так, гэта была геройская фаза, зараз я буду каставаць магію. Давай. Ну, дисплей уже рабіць не магу. Не. Ну, я могу тебе дозволить. Не. Шкляныя пушки будзе Деливер за клёном на 6+, будзе воскрешаць шкляныя пушки. Нормально? Давай. Давай. 2 кубікі трэба 6+. Хутчэй за ўсё выкінем. Ёсць, гэта 7. Я тебе перешкоджаю. И я выкину 4. 7. Это переворачивается. Это будет 8 плюс 1, 9. Я тебе перешкоджу. Ладно, допустим. На гэтым геройская фаза заканчивается, так разумею? Конец героичной фазы. Я рухаю Endless. Я его поворачиваю вот так. Я могу пивот, а потом я его муваю на... А, стоп. А так тады яго з'ядуць гэтыя твои банши. Бо ён рухаецца. На... Давай, Я- рухайся. Яны аўтаматычна з'ядаюць, ці пасля ўжо дэмэджа твайго, як гэта працуе? Не, эффект не гэты. Яны з'ядаюць да таго, як прымяняецца эфект. Так, Давай, неабходна рухайся. выключыць. Ну, я буду просто трымаць іх каля гэтай штукі. А я могу прымусіць твой заклін парухацца неяк? Другі, не? Не, Там, не, зварухнуць, не, не. манстрой, нешта такое. Парухай яго. Парухай яго, там пішуць. Я порухаю. Довгунец. Тык. Пачакай, глядзі, варухнулася, все, з'елі. Так, а что я не бачу? А что, нема лінійки на Блин, слухай, такія файныя баншы. Мне ж напа... Вось яны былі б выдатна супраць вось тых сякераў у мінулай партыі. Вось гэта было б лепей. Сякера інвакацыя, а не бясконца заклінання. Яны б не маглі яго з'есці. Блин, тады не буду б выдатна. Ну ладно. Так, ты можешь вернуть ласка назад? А што ты тут робіш? Што ты мне лінейкі паклаў? Я спрабую адмерыць ад іх 6 дюймаў. Чакай, чаму так стаіць дзіўна? Верні ласка сюды. Я чамусьці ўзяў і пасунуў яе. Ну, допустим. Что ты хочешь короче, робить? Что ты творишь? Карацей, Endless... Толькі памечнікам, я так разумею, спрацуе. Ну, скажем так, я ісхітруся, то бок я поеду в Магада, а хотя слухай. Тут будзе шестерка, калі ты іх зачепіш. Потому что, мне здаецца, ад банши да сюль есть 6. Дакладна. Ну, перавышаем. Эй, тады вось, мы тады повернемся вось так і проедем вось так. Просто. І мы зачепім вось гэты атрад і гэты атрад. І не будем контактаваць з баншамі. Допустим. Так. Ревенанты, 2 кубики, 4+. Нічога. За Chain Raspal 5+. Чым 5 плюс? А, за колькасць мадэлек. Не, за параметр сейва. Ну, Мгм. карацей, 4 таксама міма, нічога ён не зрабіў. А що тут собі. ну, так напружыў мяне? Не рабі так больш, Орел, ладно? Так, ты што, гэта ўжо была такі толькі геройская фаза. Спужаўся? Конечно, спужаўся. Страшно ж. Так, это была геройская фаза. Зараз будзе фаза руху. Я ж нічога больш не могу зрабіць, правильно? Все, так. Быдж, movement face. Так, пачнем з самага цікавага, самага смачна, такая карета. Врум-врум-врум. Рон-дон-дон. На 8. А, не, пачакай, там больш руху яе, пачакай. Там 2 на 10. 10 рух. 10 рух. Яна такая на 10. Пачакай, пачакай. Ну, ты только, ласка, не становіся у террейн. Порухали. Ось зараз, конечно, можна начаржить, що шалёнае. Это будзе вельмі... Пачакай... На 10. Ось так, мне падаецца, будзе як? Не? Стала, не стала? Не, я скажу, що... Давай крышку у бок і назад, я не веду. Хотя б так. Допустим. Эта карета порухалася. Так, слухай, калі мои чайны распысы ідуць за этой зоной, яна будзе все яшчэ пад кантролем ці як? Все верно. Она все еще будет под твоим контролем. Плюс у тебя еще арбалеты есть. Дзякую, што нагадаў пра арбалеты. А калі арбалеты стануць на гэты тэрэн, яны змогуць праз яго шмаляць па гэтым жэўжыкам? Трэба візібіліці. Бо калі яны ўстануць так, што яны будуць бачыць, то тады так. Калі нет... А можна неяк спіліць эту калёну арбалетчыкамі? Нема такой фазы? Спіліць тэрэн, ну ладно. Няма асобнага дзеяння. Толькі монстра, можа, я памятаю. Так. Гэта яны парухаліся, а мы, значит, паходзім ішо і гэтымі маімі распамі, каб біць экалітаў, і арбалетчыкі там папярэдне будуць ім дапамагаць шмаляць
Таму я на 8 гэтых жаўжыкаў парухаю. Тап. 3 лінейку пакладзем. Мне здаецца, тут нават з запасам будзе. Таму... Каб яны... Можаш пакласці троечку? Каб я акалітаў вось... Зараз. Я ж не могу спыніцца бліжэйшаму 3. Ты просто не можешь спыніцца, так? Не спыніць, не стрымаць. Допустим, гэта будзе сумленна. Окей, давай я адразу скажу, што я тады зараз націскаю редеплой. А чаму? А што ты баішся? Баішся. Дарэчы, пачакай, Я- колькі карета мусіць кінуць чаржа, каб... Блін, карета не можа пачаржыць і твайго гэтага жаўжыка, на вялікі жалей, што пакуль не Шэсць. хапае. Блін, а калі не можа пачаржыць, трэба было адразу карэці бег кідаць. Што не падумаў. О, дурань. Я ў калітаў хацеў ехаць, так ладно. Трэба Що? было Я кідаць карэці бег. Яна падбегла да того дымана, ўжо пачала па нему шмаляць. Так. Окей, допустим, гэта бачу. Зараз трэба вывесці арбалетчыкаў, каб яны неяк даставалі да гэтых нягоднікаў. Та 12 гэта тут. Ну, калі маі прывіды пералятуць гэтую тэрейн і стануць неяк вось побач з гэтымі распамі, то яны змогуць пашмаляць. Я так адчуваю. Тут 7. Таму зараз... Прымірайся, што я табе скажу. Так. Усіх узялі. Тап. Ну вось гэта, грубо кажучы, рух на 8. Але не хочу іх падставляць. Вось гэта рух на 8. Але я іх зараз просто адставлю крыху назад. Просто адцягну. Гэта просто каб бачыць, што яны так могуць перайсці тупа. А я хочу не тупа, я Мгм. хочу зрабіць прыгожа. Таму мы гэта вось... По-розумнаму. Не, ну гэта не... А на тэрена не могу ставіцца ці не? Ты можаш. То бок, напрыклад, я маю на ўвазе вось так вось. І будзе Ну нібыта і так, візабіліці можна. будзе, і нібыта не толькі падстаўляюцца. І мы зараз гэта вось... Пачакай. Канешне, іх могуць уварвацца, але нам пакуль што нармальна. Хай... Хочаш грысці рабальчыкаў, грысці рабальчыкаў. Это гэтыя пахадзілі. Так, тут у нас эндліс спылы не блякуюць, можна іх абыходзіць, правильно? Ці неправильно? Можна скрозь іх праходзіць, нельга спыніць у іх рух. Ага. Ой, блин, зараз будем чаржить. Это ж наша любимая. За что мы любим привидов? Слухай, есть привиды з молотками? Я можу вось все ж таки не з Кевіном. Давай. Хотя пахаці, секунду. вось гэтыя турнаменты, гэта не молотки? Не, гэта, дарэчы, выглядае як Ну, молоты вось гэта, ці не? Гэта хутчэй, я не ведаю, як цэп. Мне Цэп? здаецца, Ну больш так, падобна. все, лажа. Ну, гэта я так як Блін. такое, как кавадла на ланцугу. Так, узяли, на 8 поехали. Там троечку трэба, мабыць, потому что я думаю, я подъеду ближе на вот чым я хочу, правильно? Поклади, калі ласка, Я тройку. Да, я зараз пакладу, там що я пайшоў глядзець, паказаць табе сёе тое. Так, куды ты ідзеш тут? Угу. Правильно? Зараз, щоб їх ось, у мене запас є 4-4, такі походили, так що їх зараз переразмажу. Так, это 6 і 7. То бок, я думаю, я з чистим сумлінням можу задній шерах поставити як криху ближей. Там ніхто зваліўся, пад текстуры не падабаецца мне такое. Ну слухай, тут не, правда, гэта не молот. Гэта таксама баявы цэп такі. Я гляджу, гэтыя ваши iOS не паважаюць малаток як нешта там. Мала. Ну, слухай, я думаю, яны прысутнічаюць там, дзе ты больш гэтага чакаеш кшталту. У дворфаў. Ну, гномы, Stormcast Eternal, потым... Мне Напэўна, патрэбен у пацук з людзей малатком, ці можна- шмат я хачу. Мне трэба пацукі з малаткамі. Людзі з малаткамі, каго яны здзівяць. Так, гэтыя жаўжакі пахадзілі. Блин, мне здаецца... Я тебе тут могут просто тупо запинать, не глядзячы на твою магію. То бок, калі карета ўлезе твою монстру, там пачнецца бойка, дзе хутчэй за супер можа карета. А тут тупо запінаць, ну блин. Ты мне... Дзякуй, я адчуваю, што ты мне крыху паддаўся. Там ось я атрад лішні ўзяў, гэтых зялёных кліпах не было б складаней. Ну ладно. Так, тап.
на 8. О, ніфіга сабе. Гэтых таксама будзем адсоўваць, так разумею. Я магу ім яшчэ выбраць, у каго чаржыць, ці ў тых акалітаў, ці... Я магу пачаржыць у акалітаў. Колькі мастера дае для кантролю гэтых? Я могу проста захапіць 5. То бок, калі тут будзе стаіць 6 чейн раз, то гэта таксама будзе мейнпоінт, так? Абжектив. Ну, калі ты заб'еш акалітаў, так. FN, F1. Все верно. Ты Не, скончыў? не. Не, герой яшчэ. Я яшчэ гэтых не расставіў правильно, потому што яны ж могуць быць неправільна, хочу пераставіць, каб было прыгожа. Прыгожая пабудова. Хаця не, тут здаецца ўсё нармалёва. Ну ладно, лічым, што тут я скончыў, умоўна кажучы. І яшчэ героі засталіся, там ауры, шкляныя пушкі, все такое. Ну, я думаю, іх просто тупо пасуну наперад. І не буду думаць. Што думаць гэта для дуракоў, правильно, Орал? Нет. Не. Цікава, я думаю, ты пагадзіся. Ты бачыш, сопротивляецца. Тут нават можна бліжэй падысці. Чакай, Я эскейп. сопротивляюсь, я чекаю, калі ты будзеш думаць. Калі... Яно думай! Не, пакуль просто дыхаем. Ладно. Так, это ауры раздаць. Шкляныя пушкі падыдуць, каб абараніць нас. То бок, ставім іх просто ў 6, і ты нічога нам не зробіш. Шкляныя пушкі. Іх жа дуріту без конкурсі заклёну можна забіваць шкляныя пушкі, правильно? Потому что гэта ўжо іншы эфект. Ну, будем спадзявацца, што іх не заб'еш, а нават калі заб'еш, яны ж команд пойнты не будзе атрымаць. Так, пачакай, это 10 да халеры, трэба на 8 рухацца, штосьці мне панесла. На 8. Гэтыя жэўжыкі, што ауру даюць, якая мне так падабаецца. О, все ўвайшлі ў ауру, а мы яшчэ можам прайсці далей. Станьце за дэлівёрам, я думаю, гэта будзе сумленна. І гэты вось лідаршып прыбраць. І апошні жэўжык на 8, таксама, каб там лекаваць каго ці яшчэ што. На 8. Так. Всё? Так, я ўсіх парухаў. Фаза руху на Окей. гэтым скончылася. Я кидаю кубики свои за Endless. Спочатку я кидаю за Банши. Ты хочаш Давай. пабіць іх, і мы перашкаджаеце, я разумею. Я перебираю варианты. Банши Яны жывуць. Чейн Гасты. Yes. Чейн Распы. Yes. Ревенанты. Yes. Мой отряд. Yes. Ну, давай я скажу, что гэта будуць рэвенанты. Рэвенанты атрымаюць 3 смяротныя раны. Так, у іх варда там 5 цікае? Не, 6. А я могу зараз? Базовая. Не могу, тому что мувмент, я уже пытал это пытанне. То бок я кидаю 3 шостыя. Холера, ну, можа все шестерки Я будуть. таб- 3 шостыя. Не. Так, мы іх... Я ставлю Колькі іх табе там ось хвондоў? так. 1 ці 2? Одна. Холера. Давай приберем дальних. Так бы мовить. Вы стоите. Хотя Тут. почекай. Кого мне отвязать, как пачаць биться? Яны калі добра пачаржаць, там будуць 3 атаки, то бок мае сэнс біць все ж таки гэтую пачвару. А Дэлівер можа разабраць з гэтымі жаўжыкамі. А ревенанты гэтыя пойдуць. Ладно, 3 приберем. 3 приберем. Пофіг якіх. Дай-ка іх сюди скину. Прибрали. На гэтым Окей, момент супер. хаза заканчивается, так? Все верно. Фаза стральбы, у нас ёсць кому пасмаляць. Мне здаецца, тут усе жаўжыкі дастаюць нават не да каліта, можна ў гэтую пачвару даць. Але- Робить піў-піў-піў. Ну, дай падумаю просто, каго мае сэнс. А што там у нас паўста там, каб абараняцца? Можа, мае сэнс у гэту вялікую пачвару? Тады карэта проста пераедзе і ўсё. І мы пра іх забудзем. Так, там статы вунда 14, а сейф які там? 4+. А можа знішчыць маленькі атрад, каб ён мне не перашкаджаў. Тады змогуць нават распы ўварвацца. Так, будзем шмаляць па калітам. Замінае? А? Ён табе так моцна замінае? Ну, я просто думаю, кого забить. Ну, у меня раскладка, ты мне все ж таки давай объективно. Ты мне дал початку армію, яка значно перезаходить твою. Тут треба уже перемагать, або ганьба, як звичайно, поглядим. Так, арбалетчики могут шмалять по акалитам. Яны усе і будуть шмалять по акалитам. У нас тут 9 арбалетчиков. Командира нема, ці ёсць, я уже забыл. Ёсць, но у яго няма дадатковай атакі на стрельбу. Значит, это будет Мы гэта 18 вызначалі. кубиков.
18 кубікаў на 4 плюс, 4 плюс, ніякіх плюшак. Добра. У калітаў. 18 кубікаў. 4 плюс, 4 плюс. 10, 2, 18, погнали. Я натискаю сейф. Ну, поспехов. 4 плюс. Шух. Шестерочки. Так, одинки откладываем. Тройки холерых. Так. Откладываем шестерки в бок. Почекай. Шестерки в бок. Еще раз 4 плюс. 4 плюс. Это было горш. Так, І- я бачу 5. Ты бачишь 5, и ты бачишь правильно. 5 плюс. Угу, 6 плюс. М, Это 2. Нормально так кинул. Аж ну неприємно стало. Ну... Тобі тут все одно ближайшая цель, хотя... А слухай, арбалетчики можуть після стрільби почаржити і битися, ті це вже все їм. Не, я не можуть почаржить, но просто они довольно бестолковые в ближнем бої. Ну, я не можуть просто зайняти місце і забрати твій поінт, і там будуть твоїх этого почварку будуть Ну, спинати усі. справедливо, справедливо. А так могут. Окей, я 2 прибрал. Так, это была фаза стрельбы, на гэтым яна сканчваецца. Пачынаецца фаза чаржу, самая цікавая для прывідаў. А ты што, Давай. раны паклаў ці што гэта? Ах, это батлшок. Да, так, ладно. Та колькі памерла моделю. Я просто адкладваю іх там па фазам, па памерласці, каб бачыць. Там Мгм. 3, 3, 4. Ну ладно, дарэчы, мае сэнс. Больш наглядна для гледачоў. А чаму так раней не рабілі? Ладно. Ну, я, здаецца, выкарыстоўваю. Так, чарж. А чарж я фіг зараблю, тому що я завязан з этой почварой, правильно? Що ти рагочеш? А що гэта? Так, Капец, разобрала тебе, конечно. Віншую. Завязаны з этой почварой, чарж рабіць не могу. Не. Ну, добрая штука, што могу сказаць. Файная, пацешная. Усім вельмі раю. Тады, магчыма, за гэтай сітуацыі мае сэнс не пантавацца, кантраляваць гэты поінт, просто чаржыць то ў тваю монстру мела сэнс, калі б жоўтыя чан распы патрымалі, так і не завязаны, нікуды яны не пачаржаць. Ну это файная штука, я вось зараз разумею, што сапраўды ты адной фігуркай фактычна мне адмяняеш чарж фазу. Офігеть. Просто чарж пашоў нафіг. Круто. У Неко гэта хто? Нека, ты не ведаешь Нека Драган? Это найвядомейшая беларуская стримерка пасля Бахема. Серьезно, не ведаешь? Капец. Подпишись на канал. Слухай, я не памятаю. Ты не памятаеш Нека Драган? Пачакай. Вы ж там разам з ёй стрімілі нічога. Ну, конечно, ты её не памятаеш, ладно. Карацей, ёсць... Я нават не... А што ёсць такое? Што ёсць такое? І у яе злавесны смех лепшы за твой, аб'ектыўна. І лепшы за мой. Там дзяўчына умее вельмі злавесна смяяцца. Ладно. Тарханка, можешь мне, калі ласка, закінуць? Фотку і ўзрост і адрес пражывання. Не, Аргана, не закидывай ні ў якім разе. Яму нельга ведаць. Не, хаця б аккаунты, то я нават не ў курсе. Яна можа табе без жартаў скінуць аккаунт і уліковы запіс ейнага бацькі. Сур'ёзна, Аргана можа. Празмаўляць з ейным бацькам. Так, значит так. Вітаю, Колі Молі. О, Колі Молі, дарокі. Так, ці мае сэнс чаржыць яго калі Ну, слухай, Аргана, дзеля справядлівасці гэта быў пакуль просто смех. Это яшчэ не спецыяльна. Ладно, гэтых думаю, жужыка пакінем, як яны стаяць. Ты не хочаш чаржыць? Ну, хутчэй за ўсё не мае сэнсу. Гэтымі без падтрымкі жоўтых, тут яны памруць хутчэй за ўсё ад гэтай монстры. Так, давай тады я наконец фаз... чардж фазы? Чардж фазы. Ну, на старте атрымліваецца фазы ближняга бою. Я разраджаю Arcane Bolt. І давай я табе кіну... Пачакай, а ты яго не скінуў? Ты яго генераў? Ну, Он я тебе яго генерую. он тебе з першага раунду ляжыць, просто наколькі я памятаю. Ну, так ён лежыць да наступнай моей хірафазы. Наступная моя хірафаза была? Ладно, Менавіта. допустим. Разраджай. Давай я ў арбалеты кіну одну штуку. Кінь там одну варду і ўсё. Так у іх там якая варда? 6 ці 5? 6.
Шо Арагана? Ну, слухай, калі ўжо сказала. Не, мне ўжо просто сапраўды цікава, типу, Там такая дзяўчына, 3, не напаміраем. Там такая в том дзяўчына, плане, што что просто я капец. колькі здаецца, ты прыбіраеш чэмпіёна. О, Подумай. а як ты іх адрозніваеш? А мы фарбавалі базу. А, Ну, у цябе просто нормально. зрок добры. Выдатна, дзякуй. Ну, то мяркуючы па тым, што я чытаю чат, а ты не, то так. Што Як ты бы кажаш? відавочна. Так, прыбралі арбалетчыка. Пачынаецца комбат фейс. І у мяне толькі адна опцыя, гэта біць гэтую пачвару, якая мне Мгм. сапсавала ўсю Окей. маліну. Ну, бій А вось калі б у гэтых палын быў тройка, Пайлын ёсць, но тэхнічна, типу, правіла пайлына кажуць, што для кожнай мадэлі вызначаецца бліжэйшы варожы юніт. То бок А, тут 2 і гэты. 2. Вось, напрыклад, вось гэтыя, вось там 3 і 3, так, то бок ты можаш вось гэтую мадэльку парухаць як бы на 3 дзюймы, каб застацца без чаржа не мае 3. сэнсу, хацеў атрымаць бонусы чаржа, таму просто пакінем як ёсць І, і буду... типу, дыстанцыя на другі рэндж, вось ты мог бы вось так пабіцца. Аля. Вось такія пляскі. Непрыемная штука. Ладно, дэлівер просто, магчыма, закрыем з ім хутка гэты гештальт. Окей, ну, дзеля справядлівасці, калі што, я там не удзельнічаў. Это... Ну, я перадам. В сэнсе, а хіба не ты камбага гучыў, не? О, пачакай, у меня кубікі зніклі. Блин, мы ж с тобой загрузіліся, і там знікла этот, блин, як яго, Picture in Picture. Халера! Як непрыемна. Я толькі зараз заўважыў, калі пра камбага сказаў, якого ты агучыў. Дарэчы, каго цяжэй табе было гучыць, камбага ці вафлю? Я пакуль шукаю Picture in Picture. Что там? Ты там... Что? Трымайся, дыхай лягчэй, все будзе добра, у крайнім выпадку не. Так, камера, что? Ладно, нічого. Я ж табе казаў, што ў тебе выдатна атрымалася ў кіберпанку агучыць гэтую, як яе, я забыл, ну з вочкамі такімі, як яе, Рэбеку, о, найлепшая твоя роль, я лічу. Так. Дзякуй. Дзякуй. Я вельмі стараўся. Крынжаць. Ладно, так, я заблякую гэта. Так, тэхнічны момант. Ну, а то карта знікла і гэта. Так, Combat Phase Deliver пачынае, таму што ён можа гэта хутка завяршыць. Я кідаю за Deliver 3 кубіка на 2+2+. Магчыма, ўсё будзе добра ў Так, крайнім Арыгана, у выпадку. малатка таксама ёсць свой крыптаніт на мяне, каб перыядычна дзёргаць, якім ён можа цюкаць. Так, пачакайце, я сур'ёзна ж гэта шапляю? Так, гэта 3+, ёсць, шестерку адкладваем. І яшчэ 3+. Ці колькі 2+, там, пачакай, 2+ ім трэба. За аўрай. Так, 2+, все, табе 3 гэтыя штукі залетай, кідай там свае варды. Давай, 3. Калі хаця б одну не доб'еш. Все, гэта дэмэдж это- атакі, гэта штука адвальваецца. Але я не падчаржыў тваіх, гэта вельмі прыкра і непрыемна. Так, гэта быў канец маёй гэтай всё фігнейша будзе твоя. Давай. То бок пачынаецца геройская фаза твоя, так? Все верно. Батлшок у нас, здаецца, тут няма сэнсу. Я сабе працискаю проход, типу, за поинт и атрымліваю. Ну, то бок это 0. Так, будзе. І на старце свайго гераічнага я атрымліваю 1. Так, гераічная Орла, пагналі. Так, мае заяўкі. Напэўна, я скажу, што я... Хачу, каб Малток больш не жартаваў пра мае гучкі. Што? Я скажу, што мне патрэбна 1 команд-пойнт тут, як мінімум, зрабіць. І гэта не ён. Далей, я... Гэта ўсе заяўкі на старце, ты можаш нейкую сваю заяўку зрабіць. Так, я магу Дыспэлы, диспелить, І- напрыклад, касу, правильно? Потому что... напрыклад, можаш. Хотя, почекай, коса побач з привідамі, то бок яна по-любому, калі парухаецца, і дупа, правильно? Яна павінна скончыць рух. Калі яна далей за 6 скончыць рух ад гэтых прывідаў, то не дупа. Почекай, калі яна пачне рух у іх, то не Не, лічыцца? правіла трыгерыцца на канец, А, дзе рух скончаны, а не пачат. Халера, тады мы будзем диспелить твою гэтую штуку. Так, деливер мусіць кінуць колькі? 6 плюс ці як там? Колькі Для дыспель? таго, каб прыбраць касу, трэба выкінуць 7. 7.
А ён можа скарыстацца яшчэ гэтым сваім команд-поінтам, каб перакінуць, ці не можа? Не, ён не выкарыстоўваецца для гэтага. Ну я толькі магу гэта дзень зрабіць, то бок паскрашаць сваіх не магу твой ход, все такое магу толькі диспеліць, так ці не? Што яшчэ ў за варыянты, акрамя дыспела? Апроч дыспелу можаш анбінды мець. Unbind. Ну вось, тут пішуць пра добры замак, я пакажу замак. А дарэчы, вось гэты тэрэн, замак, гэта чыйсьці спецыфічны, гэта проста такі агульны для АОСа? О, тру-ту-ту-ту-ту-ту-ту. А вось я не памятаю. Выглядае як нібыта нешта прывідна насамрэч, такой вось. Не, гэта хутчэй за ўсё, я падазраю, што хутчэй за ўсё гэта які-небудзь тэрэн яшчэ з ФБ. Варскраер Цитадел. Вось я нават праверу, ці была такая мінька. Ладно, я Бо пакуль кіну 2 кубікі на 7+, каб диспеліць, правильно? Угу. Бо ладно, 7+, калі ласка, нам трэба прыбраць касу. І Слухай, сапраўды была 5. такая мініяцюра. Нішося. Я не магу диспеліць, на вялікі жаль. На гэтым усё. А, яшчэ магу паспрабаваць згенерыць сабе команд-поінт, правильно? У твой. Можаш. Що гэты адвальваецца, наколькі я памятаю. А я сфарбую новы на 4+. То бок спачатку диспел unbind, потым команд-поінт, і потым магія, калі твой ход. Так? 4+. Ну тут на все нормально. Команд-поінт мы генерим стабільна, 100% мы выкидаем 4+. Такая імавернасць. Добренько, давай я буду думать. Зараз Не пачынаецца думай! моя фаза магіі. Не думай. Это Марк, don't think, act. Як этот Omni-Man, разумееш? Так, у меня фры. Так, ты дзангору моих не закрываешь цалкам. Я могу, як мінімум, скаставаць Mystic Shield, давай паспрабуем на іх скаставаць спачатку. Анбіндить я уже не могу, правильно, после диспела? Не можешь, там что ты тратишь на это диспел. Окей, есть Mystic Shield. Раз. Далей. Тематур, сколько у тебя кастов? Пригожа Один ракурс. каст. Ну, об'єктивно кажучи, так як тут банші, яны мне трошки перешкоджаюць. Ладно. Lord of Change зробить 2 каста. Першы каст, ён, напэўна... Давай сюрчын распал. Першы каст патрабуе... А, до речі, нагадай, Колькі? смерті моїх чи не раз побудуть караті зрадувати? Ти тільки смерті ворога. Не, толькі смерць ворагаў. Окей. Ну, раптам було б потішно. А, дарэчы, слухай, яна, напэўна, калі ты ўстаў, тут павінна было зарадзіцца, не? Хто? Трошки. Що? Зародиться? В сенсі зародиться? Калі яна ўстала тут, а тут быў атрад мой, і там паміралі. Ну, блин, забыли, значит, косяк. Ну, тут на самом ладно, деле окей. мат померла. Давай, мне трэба 7, здаецца. Поехали. Это 13. Это паспяховы каст. Я кидаю 9 кубиков, и на 3 плюс тебе будут морталки. 9 кубиков. На 3 плюс мортал. Так это 6 табе смяротных ран. Учен распаўк, это першы каст. І другі каст. И вардой не могу кинуть, то бок. Ну, 6 кидаешь. А, ну то полепшить. Ну ладно, за команд point. І другі каст, это будет Bolt of Deep. Нагадай, 6? Ті кольки ти наказав морталок? 6. 6. Чекать, що ми тут 7 показує. Мабуть, що нічого лежить. Ну, ось ще куби. Нічого по моїй кубіки. 6. А, 6 варда. Замок, може випустити. відать, з моєго боку, тому, напевно, Так, одна варда спрацавала, а 5 же вже інших одвалюються, холєра їх. Окей, І ми давай будем- далей. Я другий каст зроблю сюди у Black Coach. Я на 7. Спробую його. Так, я роблю. І я наношу D6 смертных ран туди. Это 2 смертные раны. Я все пропустил. Кого ты там? 2 смертные раны у кареты. У тебя там 5 варда. 2 смертные раны, 5 варда, 2 кубика на 5 плюс. Карета, 5 плюс, 2 кубика. Можно ничто выпадем? Не, 2 смертные раны. То бок там была одна, Так. зараз будет 3. Добре, у мяне касты ўсё, больш няма, на жаль.
Конец гераічнай фазы я магу парухаць заклён, я яго паварочваю і спрабую увесці падалей. Вось неяк. Ёсць тут? Дзе тут? 6. Ага, все нам. Ну-ка. Ну, добра. Ці нема. Окей. А як там есть эта аўталінейка праверыць, каб уже дакладна? Аўталінейка. Аўры перашкаджаюць. Ну-ка, давай мы павыключаем. Ну што яшчэ? Ну, гэта важны момант. Ці рассыпецца твоя штука? Во, все, у тебя вышло. Магчыма, нет. там не будзе. Што, колькі там? Я бачу твою руку. Я просто не могу линейкой скористаться, мне щось перешкоджає. Анбінт? Дзякуй! Што? Гэта было. А як ты... Так яны стаяць не там. Там же... Ну ладно. У меня... Вось. Потому что у мяне... Ну, скажем так, я бачу, что на стиме яны выглядаюць нормально, але у мяне яны выглядалі зламана. Ну, давай лічы, што не дастае, ладно. Окей. Хотя... Потому что я дзіўна. ад іх нават мерыць не мог. Ладно. Колькі там смертных ранаў твоя коса? Мы зараз кінем кубы. Яна, мабыць, нічога зараз не нанесе. Ладно, нанесла гэта па D3 кожны кубік. Гэтым разам яна нормально кинула. 5. 5 смертных ранаў, 5 варды кінуць на 6+. Халера. На 6+. 5 варды. 5 варды на 6+. 2 гайкі адкруціў. Гэта будзе 4 смяротныя раны. У мяне адваляцца. Давай прыберем тых, што не ў зоне стаяць. Чорт з ім. Мне тут, мне здаецца, просто можна абарону заняць і трымаць, і тэоретычна... Твоя оборона. О, божухна, што ты спяваеш? А ну-ка. А ну-ка. Так, все, прыбраў. Гэта у нас была геройская фаза, коса порухалася, фаза руху пачынаецца твоя, так? Все верно, все верно. В Шок. принципе, я так и застаюся стоять. Мне с этой позиции довольно комфортно будет декларировать чардж. Мабыть, я только вось тут. Пастраляеш? порухаюся. Порухаюся карик клітами сюди кудись. Хто сьогодні супроць каго? Орл, давай, колі-молі спытаў. Хутка, коротко. Привиды сегодня у нас бьются с Птушками. Disciples of Dinch с паслядоўнікамі Дінча. Дінч — гэта бог хаосу, які спакушае людзей, і не толькі людзей, прагай даведаў. І Абажаю. праз гэтую прагу даведаў яны паступова змяняюцца, сыходзячы з глузду. Неяк так. Галасуйце за Дзінча, наш кандыдат. Yes. Калі вельмі сціпла. Вось. Увогуле, фракцыя дэманаў Дзінча, яна пра магію і пра тое, як спрабаваць кантраляваць стол, наносячы шмат магіі на фазе гераічнай, і таксама спрабаваць скрыніцца і бафаць некаторыя атрады, каб наносіць фізічны урон. Звычайна гэта дзангоры або на дысках, або вось як сёння у нас, якія бегаюць так. Так, ты Такой спакуса ведаў, так, як бы сёння у нас ідэальна. Это не гэтыя ваши сланы шахалерых. ідэальна, і сядзіць і не хоча думаць, а? Навошта думаць, у меня вялікая армія, бум-бум, тых перамога. Бессаромнік поўны. Ладно, давай, конец фазы руху. Я за Эндлес кидаю, давай за хорд. Это я забыл Да. поднять своими гэтымі жэўжыкамі з тарнаментамі правильно мёртвых, ці не забыл, ладно. Пасля комат фазы. Там же умоўна была, но я не б'юся. Так, Холера. Ладно. давай, 4+ за Чинг, yes, за Ревенантаў, yes, за Банши, yes. Ну тады я табе скажу, што я цэлю Банши.
Это 2 морталки у банши. А вон дал их. Я могу дать варду, правильно? Нет, потому что это мувмент фаза. Ты не можешь в мувмент фазу дать варду. Зараз просто всі банші можуть відвалитися, Давай, наскільки я Арахана, розумію. добраніч. Добра, Шерхана. Банші можуть відвалитися, коли не викину хоча б одну шосту варду. Тобто я кидаю 2 кубика на 6+, ті скільки їх там Все варда? верно. У їх там Всё там. 6 Може 5? Шостая. Коли ти сподіваєшся, що я дам інший отказ, то ні. І яны адвальваюцца цалкам. Всё. Добро. Не Теперь маш. я могу тут спокойно Ездить косой. Ну и не только косой, просто заклеенными тут фигачить. Так, Меркурий я их поставлю ось так. Яка было место моему гэтому, як має бути, 3 дюймах от гэтага мне не подобается, але вось пойдет. Что сегодня мою гэтую носит туды-сюда? Так. Окей. Колі Молі не Теперь вивчив уроки, треба його критикувати. Давай, скажи мені, що таке кепське Каб ён сышоў з трансляцыю на стало менш или що. Давай, зрабі гэта. Не? Что? Что? Тебе так подобаецца крыўдзі сваіх гледачоў? Я так не ведаю про цябе шмат, Малаток. І табе не сорамна? Эх, Мне соромно, але я Молоток, мазохіст. Молоток. Ну, давай. Короче, давай. Я тут стреляю отрадом сюда у Чейн Раскал. Это Мгм. будет 7 кубиков. 3+3+. Что-нибудь даешь туды? Ці не? Дай я подумаю. Ты стреляешь? Ты стреляешь. Я стреляю. А варду могу на кожну ход давати? Правильно, на кожну фазу? То бок я зараз дам Ну. варду, а потім на бетл фазу можу дати варду, так? Так, так. Туди давай ми дадим їм варту за ось гэтый command point. Окей. Шмальні. Жук. 3+. Ну, это 1. Можна було не давати, мабуть, ну ладно. Уже поздно мне про это казать. Так, почекай, сейф їх які? Ну. Четвертий, то бок 1 кубик на 4+, 5+, У так? кого? Я казав про Чейн Раскал, их 5. А, шейни распи? А, окей. Думаю, ты арбалетчиков. Не-не-не-не. Сейф 5, 1 кубик на 5+, 6+, погнали. 5+. А, уже 6, все, отбой. Все нормально. Так, и Lord of Change, там 2d6 атак на атаки дальнего боя. Это 8. И что там? 3+3+, правильно? Это так само Bolt of Change? Нет, это Rod of Sorcery. Ладно. И дистанция какая? 18. Давай туди ж яшчэ стреляем. Калі у нас ёсць такая опцыя. Так само 3+3+. 3+. А их варда все ще висить, так? Все верно. Ну, добре. 3+, 3+. Ну, ось тут уже полепей. Гэта 5. Так, 5... Гэта просто не медикфанов, это 5 кубиков на... Это 5. Ну так, 5+5+, ты кидаешь. 5 на 5 плюс 5 плюс, давай. И больше не будет ничего, тебе еще будешь шмалять? Там другие профили. Нет, это шутинг, это увесь. Так, 5 плюс. Минус 1, варда 5, ну хотя б дякую, что я буду чувать, что не дарма туди дав варду. І 5 плюс, ще одна, то бок 3 жевжика там отваливаются. Я думаю, має сенс покинуть самого этого командира, ось який ззаду, Покинуть самый командир, окей. і ось гэтага ось ми приберем трох інших. Фух. Я покуль приберу ауру, яка мне тут. Ну, все, можем починать. Чардж? Чардж. А, это був шутінг, потім чардж, давай. Давай, Дзангоры перший, кидаю 2 кубы. Это 4, ну мне в принципе хватает. 4 сюда, 4 сюда. 4. 4. Четыре. Напевно, ось так. Хочу. 4.
Угу. Ось так. Окей. Каунтер сюди кладемо. Далее таматург поспробую щось кинуть. Нормально, на 11. То ён прям бадзёра заходзіць сюды. Далей, Lord of Change. Хачу я кінуць і паставіць. Гэта добрае пытанне. Чаму мне зноў лінейка не хоча что-то пока. Ага. А вось цікава, калі я зразумею, што ты, напрыклад, тэхнічна не можаш неяк атрымаць поінту для перамогі, магу уцячы, каб захаваць армію і пры гэтым перамагчы ці не? Ну, тэхнічна можаш паспрабаваць. Так, людзі. Блин. Я за Lord of Change. Вот я прикидываю, что мне тут, каб устаць, трэба 8. Угу. Таму я трачу 5 і 3 з маіх кубікаў, якія я накінуў на самом старце. О, узгадалі І пра іх нарэшце. Окей. Так. І я вось раблю вось так. Гэта раз. Потым я бяру вось гэтых рабят і раблю аналагічную штуку, але ўжо табе, в прынцыпе, Чакай, гэта чардж. Угу. лепей, напэўна, 9 табе паказаць. Там я трачу 3. І 6. гэта- Тут без варыянтаў туды. Трачу я 3 і 6, або... По 4-5. Давай. Або 4-5. Давай 4-5, я скажу тогда. І я тады вось гэтых рабят тады на 9 іду і рухаю. Угу. А карета як пераязджае, нагадай? Ну, на чардж-фазу, калі ты скончыў чардж, то на 2+ D3 марталак смяротных. Ну, Мгм. карацей, D3 смяротных ран. Окей. А что там яшчэ нібыта вусень для птушкі? Вусень для птушкі? Вусень, вось это гэты? бясконцы заклінат, я думаю, пытае так. Так, гэта вось бясконца заклінанне, якое тут малоточку замінае. Сэнс у тым, што на канец фазы руху яно кідае за кожны атрад у 9 ад сябе, на 4+ наносіць смяротныя раны, калі такім чынам ён забіў мадэль, то з'яўляецца спавн дзінча. І гэта вельмі карысна, калі табе трэба кантраляваць стол і не даваць апаненту умоўна Чарджыць. кажучы чардж. Таму што вось малаточак так на мінулым ходзе падышоў, я адкідаў кубікі і просто стаўлю одну маленькую мадэль, якая нічога як бы сур'ёзнага ў баі не прадстаўляе, але я не даў яму пачаржыць у свае ключавыя атрады. Таму гэта такая вельмі карысная штука. Так, окей, я гэта ўсё зрабіў. Ну давай. Быццам бы я хочу сказаць табе, што Хто моя першы першая актывуецца? актывацыя будзе вось тут. Гэта будуць зангоры. Угу. Яны тут сойдуць табе. В прынцыпе, у іх другі рыч, другая дыстанцыя на гэтая, на зброю бліжняга бою, таму яны, па ідэі, комфортна паб'юцца. Так, а клювы дзюбы іх на першыя будзе, значыць, ось так. 1, 2, 3, 4, 5, 6 дзюбаў і все астатнія мячы. Ну, кідай. А што за іншы вусень? Нават цікава. Можа каса, я не ведаю. Каса? Ну, Па апісанню можа вельмі цяжка. быць здалёк падобна да вусеня, але гэта каса. Так, давай. 1, 2, 3, 4, гэта 9. 9 на 3 гэта 27. Плюс 3 гэта 30.
А, коса гэта таксама бясконца заклінання, але прывідаў. Яна рухаецца, пералятае атрады, і атрады, якія яна пералятае, яна на 2 кубах спрабуе нанесці ім смяротныя раны. Вось, то бок даволі простенькая штучка. Так, 30 кубікаў я б табе паказваю. Я, напэўна, не буду траціць лаўтатак сюды. Я Так, просто а вот ты атакуеш проб'юся. усё гэтых восьмечнікаў? Гэта ўсё ўмешнікаў я Я за закіну. command point варду, да, ўсё ж таки, думаю. Не, окей. Так, это уже Battle Phase. Ты паглядзі на гэта. 3+. Ух. Это 6. І з дзюбаў, що там, 4+3+, гэта... Их там 6, это 12. Это 12. То бок 6 сейваў, яшчэ 12. Позначь, где 4+. 6? 6. 3+, 6 сейвов. яшчэ 3. 9 9. сейвов. Так, у гэтых мечнікаў там які сейв? 5 чи 4? Я уже не памятаю. 4. То бок кидаю 9 кубиков, 4 плюс, 5 плюс. Все верно. Варда там 5? Уже, ну, змодифікована, ті, може була своя. Так, з модифікацыяй гэта 5 будзе. Так, 9 кубиков. 4 плюс, 5 плюс. Погнали. Окей. Так, 4 плюс и 5 плюс. Гэта адваліцца 5 жэўжыкаў. 5 жэўжыкаў адваліцца, каго мы хочам адваліць? Іх тут 6. Ну, як мінімум не цалкам адкідваюцца, ўжо шота. Ну, Ведаеш, што я табе скажу? Я яшчэ Rampage, калі ты памятаеш такую механіку. У монстры, ну. Так. Давай по-простенькому зраблю, я на 2 плюс до 3 морталок сюда закину. 2 плюс. Д3. Это 3 морталки у Чейнгаста. Так, почекай, я приберу своих 5 штук. Раз, Мгм. 2, Я тебе там ранку покладу. Одну. 3. Не, тебе варду Чотири. треба ще кинуть. Куди Почекай, тут 2 виживе? Чому ти так казав? Ті коки, раз, 2, 3, 4. Дик- А, ні. Слухай, ладно. Не, почекай, я твоего прибрав. Ой, это мой косяк, это танкозор. Ой, откуда його взяв? Все. Вот тут он был. Думаєш? Ладно, значить этих 5 Все. приберу. А можна було твоего прибрати? Ну ладно, буду добре сьогодні. Так. Окей. Дякую тобі, що ти Ну, дозволяєш добре, побити справді. себе таким. Так, это теперь моя активация. Все верно. Твоя активация где-то... кинь только варду ось. 3 морталки сюда пришло. Три Чейнгаста. морталки ученых гастов. Какая это? 6? 6. Холера. Ну, 1, 2. Ну, это только один. Их 2 вунды. Так. Все, активуйся. Ким хочешь. Ну, монстру твою не заб'ю без карети, мой не варто спробувати. Ты переоцениваешь его, мне здається. Думаєш, тоді може бути варто ризикнути. Хоча, почекай, мені же зараз покуль ёсць аури, має сенс жовтими обмазатися вокруг твоєї монстри і дати максимально жорстко по ёй. Бо що потім, махчимо, такої махчимості не буде. Ну так, гляди, у є правило, що по її мінус ту хіт, но якби тут іще ёсць гэты, які плюс ту Мгм. хіт дає, гэта дає Плюс ту плюс ту вунт. вунт. І коли даєш all-out атак, то ти 3+3+ кидаєш. Має сенс. Тому зараз ми просто будемо пайлинитися жовтими. Ну, як пайлинитися? Я не можу далеко дійти від гэтага орда травматурга, тек. Далеко. То бок, мусить гэты трижочки застаться каля яго. Так ці не? Каля Ще драматурга. раз, я вибачаюсь. Драматург мяне привязывает частково жовтых. Частково прив'язаний, тому що ти не можеш його далі. Ну, скажімо так, ось 1,2. Ну, ось гэты пярэднія трое не могуць ад яго адпайлыніцца, астатні могуць. Ну, давай попайлинимся. Раз. Как когеренцию не поломать. 2. Неприємно. Наши будем бить на часовые драматурга и... Потому что просто выбора нема. Тут не будто и хапаем. Чекай. Тут
нібито калі база да базы хапае. Гарбатки. У мяне гарбатка ўжо пустая. Вот. Але заварнічак я заварваю. На жаль. Якая розніца паміж заварнікам і імбрыкам? Давай, Орл, выдавай базу. Ну, слухай, імбрык гэта ўвогуле старая назва для чайнікаў, які у сэнсе у якім кіпяцяць ваду. Алло. Бо гэта ж калі ты заварваеш, то у цябе гэта умоўна як заварнічак ідзе. Ладно, твайго вялікую птушку будуць біць раз, два, тры, чатыры, 5, 6, 7. Не, у мяне чорны чай. Твайго драматурга будуць біць 3 з камандзірам. То бок давай па чарзе гэта ўсё зробім. Спачатку ударым драматурга, каб не забыць, а потым астатнімі. То бок тут у нас 3 жэўжыка, адзін з іх камандзір, таму гэта будзе 6-7 кубікаў на 3+, правильно? Так, секунду, я тут праверу, я не магу зразумець. Ці то мяне 7 кубікаў на 3+. Ну, не правярай, калі не хочаш. Ой, блин. Я одним воком этот на контрорганизационных моментах резко дерну, да? Так, 7 кубікаў, 3+. А что только 7 кубов? А таму што там 3, я спачатку драматурга б'ю тройкай. Все, зразумеў. 3 плюс на 2, 6 плюс 1, 7. Драматурга. 3 плюс, то бок это вось гэта. І яшчэ раз 3 плюс. Гэта вось гэта. 3 гэтыя смяротныя, ці што там, 3 праходы вам. Окей, я хочу 4, а 2 заходить яму. Окей. Так, і зараз астатнія б'юць у птушку. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7. Молодочек, у тебя 14 горбатка кубиков. есть? Ну, такая уже холодненькая. Холодненькая. Ну, неяк доўга сидим. Як и твое сердце. Холодное сердце, гэта отсылка, агучка, не, ладно. Так, там же камбых, здаецца, збірае грошы, каб перапець тым гроулінгам песню з холоднага сэрца, ці я памыляюся. І што такое ты чу, не? Я чу, что типу приколдес, что типу увогуле, что типу. Ну мы посмеялись, типу, аля. А что, типу, буде як это, let it go? Let it go. Так, 14 Вот. кубікаў. Но то, что вы гэта гроулингом заробіць, я не ведаў. Я думал, ён поприкалывается, больше мелодично. Так, 14 плюс на... Ой, 14 кубиков на 3+, погнали. Кепска. Это 3 плюс, шестерки откладываем. И еще раз 3 плюс. И это только 4 вам залетая. Так себе. 4, ну, 3 раны, окей. Ваша активация, сподар Орл. Так, ну слухай, дзеля справедливости я пакуль бачу чойс, что мне трэба вось тут активоваться. Я на 3 павынюся. Так, там монстра уже зменшены, если ты як, так. Не, это за 3 вунды мало. 13 плюс. You Ну, have так, chosen не, почекай, 13 плюс, 12. Почему? Ось 10-12 это уже першая деградация, не? Ці там Ну, лічыцца? так, раны. Ты 3 нанес, 0,6, гэта першае, ось типу. А, я просто, ну все, зразумеў. VS гэта wounds suffer. Дошло. Ну давай, фігач. Кого кім б'еш? Да я, напэўна, да, просто зараз усімі праб'юся у гэтых арбалеты. Акалітамі. Акалітамі праб'юся у арбалет. Так. Ну бі. Так, значит, тут трое будзе са звычайнай зброяй. Мабыць, я хочу... Орл, якая у тебе горбатка? У меня белая была. Зараз Белая? же, ну, Я уже сказал, у меня была черная. калі змешаць, то будзе шэрая. Ну, можем паспрабаваць. Это так неяк Прыязджай, змешаем. па-сланішыцку гучыць. Типа, мэта поездки в Польшу, я еду мешать свою горбату с молотком. Типа, все, проезжайте, калі ласка. Сядайце вось у гэтую валіз. Вось у гэты вось пакой абіты Буханочку. белымі подушками, вось вам кашулі з доўгімі рукавамі, калі ласка. Все верно. Так, давай. Адпачывайце. Ну давай. Я табе кіну
4 кубика, 4 плюс 3 плюс с першим дамагом, 4 плюс 3 плюс. Это один сейв с першим дамагом и яшчэ 4 плюс 3 плюс. Мимо. 3 плюс. И яшчэ 2 с другим дамагом. Давай, спочатку один сейв четвертый на один дамаг. Один сейф четвертый. Зараз кинем. Жух. Ёсть. Ну, взял, и теперь 2 на другі. Так, 2 сейва четвертых. Ну, один Ну, проходит. значит, 2 дамага, кидаешь шостую варду. 2 шостые варды кидаем. Мінус 2 два арбалета. арбалетчика отваливаются. Командира может прибрать, он таки нахабный. Не буду. Мы тут акалитом мы разбираем. Это больше них будут этой морталки прилетать в конце фазы. Там развалится сами по себе. Так, прибрали арбалетчиков, моя активация. Зараз треба подумать, як мне зручно покусать птушечку. Ну, гэта хіба што Деливер можа падысці і зрабіць кусь за Беларусь. Ён там тем завязаны. Так, тут 4 и 3. А, ён не завязаны з гэтай пачварай. А з птушкой завязаны. Ну, такі птушку можа і біць. Таму все правильно. Палын у птушку. Здорово. Гэта я кіну 3 кубики. Не, пачакай. Так, 3 кубики на 2 плюс 2 плюс. Погнали. 3 кубики, 2 плюс, 2 плюс, коли ласка. Ребята, что вы тут робите? Мы гуляем Warhammer. Так, 2 плюс, 2 плюс. Нифига себе, тут навод нечто отвалилось. Еще раз 2 плюс. Бось, 2 проходить. Ваши сейвы. 2. Так, это у... Птушку. так? Окей. Ты минус хит. Ну ладно, значит, это там 5. Нет, по 2. Ну, это 7. Вот теперь первая деградация есть. Окей, давай. Первая активация тут. Я так пойду. И пробьюсь вот сюда. D6 атак. Это 9. 4 плюс. 4 плюс. Болючо. Это 2 и 1 морталка. Так, 2 сейва кидаем и 1 морталка. Нам могут отвалиться. Так, сейв 4. 2, 4 плюс. Так, и у нас 2 морталки на... Який там вард? 6, правильно? Угу. 2 на 6 плюс, калі хотя б один не... А, не, слухай, живе. Одна рана. Цікаво атрымалася, вось тобі якраз ранка ляжыць. Не, одна. Одна. А морталку лечил. А? Морталку там еще. Ну, я ж кину 2 рази кубики, то бок. Все, окей. Здаецца, я все правильно зрабіў. Але я не ўпэўнены. Але чорт з ім. Ну, я ў канцы 2 кубика кидаў на 6 плюс. Угу. Так, теперь моя активация. Чтоб мне такого активовать. Ну, Spirit Ornament навряд типа. А не, він може пополниться у гэтую пачвару. А гэты можа папайлыніцца у зноў ж такі гэтага жэўжыка, каб ударыць птушку, хаця ці мае сэнс? Іншае пытанне. Хто можа біць? У тебе ўсе тут адбіліся злева? А, еще драматург бить будете, так? Не, у меня там Атург, у меня есть Lord of Change. Угу. У меня еще двое могут. Lord of Change. Та я гляну його не стати. Блін, холера, шмат описання треба скачати. На 3 ён може ударити по дистансу, то бок, але не достане гэтага орнамента уже ніяк. Тут 3-2. Таму, я думаю, што хай Spirit Ornament падыдзе, папайлінцца і ударыць... Ён як Деливер просто там фактычна, правильно? Ударыць гэтую штуку выкліканую. Ён полепей. Так? І у яго другі рэнд. Калі ты пра Spirit Torment. А. Каб я ведаў, што такое рэнд, ну ладно. Ну, гэта параметр, які пагаршае сейф.
характарыстыку. Так, я папайланіўся ў гэтую штуку. Зараз буду кідаць 3 кубіка на 2+2+. І як дэлівёр, і яшчэ там у нас рэнты нейкія, якія не памятаю, ну ладно. 3 кубіка, 2+2+. Погнали. Раз. Халера, що ви довалюєтеся? І 2+. Гэта вам прошло 2 кубікі. 2 кубики, давай. Это спаун ці Lord of Change? У спауна я ж даю лучше не дотягуюся ніяк. Все. Так, 2, ну гэта прошиваю і просто 2 ранки. А там демоджа нема? Ну, у сенсі, у сенсі 4, Чотири, я мгм. вибачаюся. 2 по 2. Ваша активація. Пу-пу-пу-пу-пу. Ну, давай там атург проб'ється. Ти його там поранив, ён атрымлівае, здаецца, плюс то хіт і плюс то вунд, калі на ім вісіць рана. Серйозно? Угу. Таму давай хутенька паспрабуем прабіцца. 2+2+ спачатку. 2+. Ой, это что такое? Escape нажми. Не, ну и коли не хочешь, то можешь не тиснуть. Ну ладно. Не, давай. Мы можем откат. Ладно, не хочу робить откат, но умовно, я думаю, ты был недзе тут. Ну можно вот далее крыху, ну ладно. Так, 2+. Так, это спочатку один сейф з третім дамагом. Один Сюди. сейв с третьим дамагом. Кидаем один Это кубик. 5+. 5+, 6+. 5 плюс. Не, 6 плюс. Там 3 дамага. Есть 6. А, 3 треба було кинути. Еще 2 кубика, так? На 6 Да, ось плюс. тебе. Я 6 поки буду плюс. лететь далі. И не, 2 проходить. То бок 2 жевжика у нас мусить отвалиться. И Я ще отвалится не у нас... 2+. 2+. Хто ж отвалиться? Яще 2. І мені там де 3. Чуєш? Почекай, зараз приберу. Я ще 2 кубика на що я кидаю? Гэта все то же самое, гэта уже D3 дамаг. А яго 3 профілі. Так, ну, так, кидаю 2 кубика на 4, 5. 5 плюс 6 плюс. Стой. Спочатку кидаєш просто 5+, потім я кидаю дамаг, потім ти 6. 5 плюс. Есть 1. 1. Я кидаю D3. Гэта 3. Ось 5, 3 шестерки кидаєш. Так, і апошній профіль, що там? Это буде 3+2+, 4 атаки. Все проходить, еще 3 жевжики доваливаются. 4+. Ой. Да, і ще... Що там? А, 2+. Окей. І яшчэ 3 сейва з адным дамагом. Хвилиночку. 3 сейва. Знову 3 кубики на 5 плюс. Погнали. 5 плюс. Есть. Один. Ну, это уже поздно, лепей будет так ранее. И 1 на 6 плюс. Не, 1 еще одваливается. Хай гэта одвалится гэта. Твоя птушка зможа бить только, коли не помыляюся, Деливиора. Не, яна може крутиться вокруг Деливіора, скажем так. Ну ладно. І... Ну, об'єктивно, я би, конечно, біў яго, тому давай я якраз гэта паспрабую зрабіць. Я буду біць яго, я за... Я могу за... Почекай, я варду давал кому-то ці не падчас бойкі? Ты мечником давай. Ладно. Давай. А ты не хочешь арбалетами побиться вот тут этими ребятами? Так, моя активация. Угу. Я и мечниками могу побиться, и арбалетами, и теми ближниками. Усё хочу. Просто это зараз не мае сенсу. Я могу. Тын-тын-тын. Він буде бить Деливиора. Тут пораненная штука. Чейнгаст. Давай я не веду навошта, але чейнгастом просто знесу вось гэтую пачвару хауспаун. То бок будзе атака, я кіну 2 кубікі на 3+2+. А тут 2, дарэчы, профілі. А, ён страляць можа, я забыў. Чейнгаст можа страляць? Можа. Блин. Холера. Ладно. 2 кубікі на 3+2+. Зараз кинем. Давай, кидай. 2 кубики. Еще раз. 3+2+. Так, 3+2+ с этим бонусом. Ладно. 3+. Жух. 1.
2 плюс жух. Ёсть, одна штука Мгм. проходить. Кидаю 1 шостый. Там рент мінус 2. А, І все, там прошиваю. Это помираю. вельмі рады Окей. бачыць вас мёртвым. Зараз ваша актывацыя. Ну, давай вось цяпер будем прабівацца табе. Ты мяне трошки задыгродзіў. Зараз я пагляджу, што як там я аб'явіўся. А чаму я ран не бачу, а 7 бачу, все нормально, я думаю, это 1. Так, што там? Staff of Dinch, гэта будзе 2+, но нічога не мяняецца. Ну, понятно, окей, я зразумеў. Спачатку 4 атакі, 3+, 2+. Давай 3 плюс 2 плюс. Это 3 з другим дамагом табе. 3 з другим дамагом. Так, 2 кубіка. Там сейф який у Делівера? 4? 4. 4 плюс. Падайте вы там кубики. Один чомусь упал, 2 висять. 2 яшчэ. Окей, гэта 4 дамага. Вось можеш сабе вось тут запісаць, напрыклад. Так, тут. Это на морталке уже на варды. Угу. 4, окей. Ты можешь вось пасунуць гэту штуку? Я не могу просто. Я могу все. Вось, нормально. Окей, давай далей. Так, наступны профіль 4 атакі. 3 атакі, 4 плюс 2 плюс. 3 атакі, 4 плюс. Нічога, все промахнуўся. Далей. 4 атакі, 4 плюс, 3 плюс. Окей. 4 плюс. 1. 3 плюс. Это 1 з другим дамагом. Так, я кидаю яшчэ 1 кубик на 5. Сейф, 4 плюс. 4. Все Сосейвився. нормально. Значит, кидаешь мне только вось 4 варды, 6. 4. Ну, Делівер так и так не помрели, неприемно. Ладно, давайте больше шестерочек в любом выпадку. 3 раны узял Делівер, тому, коль ласка, раз, 2, 3. Поставили. Зараз я Мгм. добиваю 7 ким не добил, правильно? Так, все верно. У тебя активация остатніх. Хто ще не бил, ну, ось я не Я ж можу. могу зараз за кошти каліта отримати собі заради на карету, ми це будемо робити. Так, тут у нас спочатку просто пайлинімся, каб ближэй подойти до гэтай мети. Не цікаво гэта Ну, зрабіць. я им даю сейф. Я ось сидел, тримав, ось тепер дам им сейф. Попайлыніліся, тут будзе 2 жэўжыка, гэта 4 кубіка плюс тут пакіну камандзіра, гэта будзе 5 кубікаў на 4 плюс 4 плюс 5 кубікаў 4 плюс 4 плюс пагналі. 4 плюс, пачакай, 5 кубікаў, наш яшчэ один кінуць трэба. 4 плюс 4 плюс, гэта 1 кубік застаецца, я кідаю яшчэ 1 на 4 плюс. Ёсць одна рана. Летіть вам, ну, пробой. Окей. Так, ты зараз там ренда нема, значит я могу 4-й сейф кинуть. Нет, 6-я варда. Да, я беру верну. Окей. І зараз будуть біць арбалетчики. Тут, до речі, спрацює гэтая здольність. Так, який то там дистанс? Перший дистанс. Треба і плюс попайлиниться. одна атака у чемпіона. Ну, попайлинимся, зараз будем бить усіми. Нам же хочется. Думаю, усім всього хапаем. Почекай, там треба когеренція, коли у нас 5. То бок... 6. 6, то бок нормально, можна поставити у шерах. Раз, два, три. Окей, у нас тут 6 жевжиков, 2 атаки, плюс 12 кубиков, плюс лидер 13 кубиков на 4 плюс 3 плюс. А так, ну, блин, Амалек на вот лепить, чему гасты. У сенсі їх по одной атаці. Одна, все. То бок это будет 6-7 кубиков на 4 плюс 3 плюс. Все верно. 7 кубиков, 4 плюс, 3 плюс. 7 кубиков взяли. Не, неправильно. 7 кубиков взяли. 4 плюс. Холера. На один проходить ауто. Так, и 3 плюс. Есть. 2. Окей, 2 четвертых. Ты кину я, не. Что ж я мимо. Варда.
Нет, двое. Ну давай, я вось гэтых приберу. Так, і моя карта тримає 2 заради, то буде ўжо 3. Все верно. Так, гэта мы тут скончылі. Хто між там мог пабіцца? Одинокий Блейд Гаст Рейвенан тут. Чаму б И і- все. Чаму б і не? Давай мы ему скажем, что ён ударыць, кіне 2 кубіка на все яшчэ 2+2+. У твоих Так, у меня, коли что, iPad разродился, тому теперь... проклинаем сачы Стива Джобса. сам. Там апошняе пытанне про гарбатку. Так, 2+1 кубік адваліўся, яшчэ раз 2+. Ёсць, і гэта мы кінулі, вось табе одна штука залетае з другім дамагом, калі не памыляюся. Мінус Не, першы там рэнд, пер- першы дэмэдж, так. То это будет 5-й сейв зараз, и я его беру, все. Окей. Гэта канец комбат-фазы, я зараз магу воскресіць 3 жэўжыкаў маім вось гэтым вось тарнаментам. Я думаю, што мае сэнс тут воскрешаць мечнікаў. Заўвагі, прапановы. Памятаць про гэты, про... Радзіму. Батлшок. И про Радиму, и про Батлшок. Так, батлшок будуць праходзіць жоўтыя па любасу. Желтый... Я ж могу АЗКП? проціснуць. Так, пачакай, дай падумаю, просто каму тут больше ён пагражае, батлшок. У нас тут засталося 4 жэўжыкі і тут 4. Але батлшок для мечнікаў будзе, я паверну 5 плюс той, што кіну на кубік. То бок хутчэй за ўсё яны пройдуць. Брейвары 10, а вось жоўтыя могуць не прайсці, таму давай я за command point дам проход жовтым. окей. і калі кіну шестерку, адзін у мечніка даваліцца. Калі кіну менш, то не даваліцца ніхто, правильно? Окей. Кідаю кубік, і гэта 5, ніхто не давальваецца. Так, арбалетам, я так разумею, не трэба, зелёненькие. А колькі там памерла? Настраляли мы, напэўна, вось гэтых 5, не? Можа быць, я ўжо не памятаю. Ці Іх брывак 8, давай кінем кубік і там падумаем. Калі там адзінка будзе, не будзем думаць, калі будзе 6, будзем думаць. Гэта адзінка, я думаю, мы нават думаць не будзем, правильно? Окей, всё. Так, что я тебе скажу? Я тебе скажу, что я ставлю свой кубик, по идее, я могу поставить тут 2, и яны не текают, и все. А, пачакай, ты можаш паставіць 2 нават на Battleshock. Все верно. Так это імбовенька. Но у меня их всего 9, а там, конечно... Я просто с думал, што допомогой- маленькія кубікі гэта бескарысная фігня, но калі іх на Battleshock ставіць, то насамрэч офігеть, як круто. Так, Кожнаму кубіку сваю. Так, на гэтым у нас все скончылася. Твоя фаза, моя фаза, я буду зараз марталкі раскидывать, правильно? раскидывай. Не, хотя... Так, раскидывай. Команд мой ты будем лічыць, дарэчы? Ці гэта пасля Ну, будзе? ты раскидываешь, а я потом полечу. Так, я могу кінуць марталкі у гэтых вось у птушку. Давай спачатку, потым Я у... птушку. Ну, я і даваў марталкі ці не даваў? Не, ты дал Акалитам? Акалитам, Таматургу и А. Зангором. Давай з ангором тады кінем. 2 плюс на проход. Окей. Чаму птушцы не даў? Праходзіць, і Yes. колькасць марталак будзе 3. 3. Нормально ты их наразаешь. Ну, можна М. паўцякаць зараз, спадзявацца, што все будзе добра. Так, зараз мы кідаем драматургу. Прабачце, што вы так называлі, гучыць. 2 плюс на праход. Ёсць, колькасць марталак. 1. Окей. І апошнія каліты, якіх тут колькі? 4. 4. Можна от зарадзіць карету на стральбу, калі трымаецца. Так, кідаем 2 плюс на праход. Ёсць, і колькасць марталак. 2. 2. Варда. Нет, 2 помирать, ну и ты заряджаешь свою. А для стрельбы трэба 6 зарадаў, ці ўжо 5? 6. 6, ладно. На 5 у тебя 4 варда там. Добра, на гэтым у нас Ну, заканчивается гляди, гэты и раунд. по вынику я контролирую тут, там контролируешь ты, тут... Тут цяжка. Давай думать. У меня 1, 2, 3... Нет, тут 5. Это 5, плюс 2, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. У меня 13. У тебе 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Я колькі сказаў? 12? Давай перелічи. 5, 5, 2, 2, 7, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Поровну, то бок застається як був. Застаецца так за тваім кантролем. Єс. Калі б хоць яшчэ хтосьці адзін, гэта было б маім, но не. Давай правяраем, значит, D6 мне. D6. Два. Що ти кидаєш? Іменно- Хто ходить? Чи що Не, це? я А, кидаю куби за очки. поінт, Угу. да. І аднімаю собі. Ну, короче, ось як один було, так один і застанеться туди. Там, я не можу ніже кола сісти. Зараз кидаємо кубики на той, хто ходить перший. Все верно. Я Давай. кинув, і я викинув 3, а ти кинув і викинув 2. 2. Мне мае ход сэнс, блин, тут і гэта ўсё да разбіраць нафіг просто. Да разбіраць. Так, а калі карэта зробіць этот аўтабег, яна не зможа страляць? Не, гэта здольнасць, таму зможа. Але яшчэ не зарадаў няма каб пашмаляць, просто ладно. Угу. А мы можем просто карэтаю захапіць і гэты поінт. Обжектив. А у калькі адрей трэба памерці 12, каб яна зарадзілася? Так. Яна можа захапіць гэты поінт, пахадзіўшы по звычайнаму, потым можа быць падчаржыць. Угу. Ладно, значит так, пачынаем. Я хожу першым. Геройская фаза. Спачатку я магу зрабіць unbind, правильно? Ці каст. Unbind або каст, правильно я разумею? Так, все верно, ты або анбінт, або каст. Насамрэч, ты можаш зрабіць увогуле такую хітрую штуку, сказаць, што бярэш Hero-Action Heroic Willpower, даеш яго Spirit Torment, і Spirit Torment можа заявіць Dispel, а твой тады Guardian of Souls будзе каставаць. Ці нават так, а можа Spirit Torment заявіць Dispel на гэту штуку, а мой Deliver диспеліць касу? Можа. Да, мы так і зробім. То бок гэты вось дзякую, што Давай. падказаў, то бок хаця б не здзіўляем, мы ж спачатку диспелем, а потым берем Heroic Action, ці не? То бок фактычна зараз Гэта ўсё адбываецца на старце херафазы, і ты як гулец вызначаеш, які дзень ты робіш. Ну, умоўна Окей. кажучы, ты заяўляеш Hero-Action, кажаш, што вось у мяне будзе на героя немаха або диспел, або дадатковы, ну, unbind у гэтую фазу, і потым выкарыстоўваеш гэта для таго, каб unbindзіць диспеліць. Окей, значит, спачатку давай Deliver'ом касу прыберем, потым гэтай штукай гэтую аранжавую Давай. штуку. Так, Касу Deliver... трэба 7. 7. 2 кубіка, 7 перакінуць нельга, таму, ну, паспрабуем. Армії мало, гэта ўжо страшно. 7! Не. Так, а на диспелы гэтай аранжавай штукі нічога не трэба? Просто диспеліць як? Не, так само трэба кідацца, но трэба 6 выкінуць. Ладно, паспрабуем 6 кінуць. І мы выкінулі 8. Окей, все, яна прыбіраецца са стола. Так, это была геройская фаза. Я больше нічога... А, могу з героічком... А, не могу, я уже выбрал гэты дзень Willpower. Всё? Ну, я ж нічога не могу больше зрабіць у геройскую фазу, правильно? Окей, я тады на конец фазы я разворачиваю и... Не даезжаешь. Деливеры і чин распол переїжджаєш, так? І там яшчэ, здаецца, у адным дзюйме ад яе, калі я правильно... Так. 3 І 1 дзюйме ад яе, то бок гэта таматургу сюды. Почекай, ты Табе? драматургу будешь рано давать? Ну, я праз яго пролетел, но я там не мог иначе поставить. Я думаю, она по своим не б'е, ну ладно. Не, яна ўсіх како пераехала. Давай по чарзе будем кидать. Спачатку таматург. Я кидаю, ты. Мгм. Я кидаю 1, D3, 2. Потым распы, 5, нічога. Потым Guardian of Souls, Deliver, D3, 2 марталки Deliver. Это дві варди мені кинуть зараз, інакше не помре. Ага. Варда у його 6. 6, то бок коли не кидає хоча б одну 6, то він помирає.
Шостая варда, Не дайте спра- мне... Єс! Ён ще ж Вау, поживе. окей. Одна Геймплей рана. на кропчиках, на кончиках пальцев. Чейнгаст. Тое самое. Кидаю. Амаль... А, ні. Де Одна. Три. Три. То бо коли не кинуть 3 шестерки, то не помре. Ой, одну, почекай. 3 шестерки треба. Три Інакше не помре. шестерки. Ну, тут ніяких кончиків, я думаю, не буде. У нас одвалиться зараз атака, халіра його. Так, він одвалюється. Отвалятся кончики. Кончики Я пальцев, все. И ревенанты. Один. Три морталки ревенанта. 3 морталки ревенанта. Їх сейв так само шостою. Ой, Варда. Варда. Так, 3 морталки на шостую варду. Кидаем. Може нечто випаде. Есть. То бок 2 отвалится. 2 жевжика отвалится. Хай гэта будуть, я не ведаю. Гэта... Халера як непрыемна ад гэтай касы. Ну, давай. Ведаю бы не каставаў яе, сур'ёзна, ну, такі шкода. Так, і гэта была герская Так, фаза. а теперь подумай, что мог бы ты ею так переезжать. Ведаючы пра твае здольнасці захапіць сабе бясконца заклёна, я просто б ёй не каставаў. Оскарашаў у сваіх жаўжыкаў было б значна карысней. Movement Phase. Я магу рухацца. Думаю, тут акалітаў дабяруць або мае здольнасці, або смертны Бачиш, раны. я тебе просто як сапраўдны дзінч зловіў на спакусе ведаў. Я тебе даў бясконца заклінання на. І ты яго Це не так скаставаў. працуе. А Так, потым да рэчы, я яшчэ не раз яго вы завязаны ў сказаў. бойцы, калі не памыляюся з гэтымі вось акалітамі, так? Так, но я нагадываю, что ты можешь ретриты чаши. Так. Дякую. Потому что я не думаю, что ты Деливиора зараз хочешь подставлять в ближний бой. Угу. Просто зараз думаю, як мне тут што ўпіхнуць. Так, ретрит на 8. Деливер будзе адхадзіць як мага далей. Як мага хутчэй. Падставляць яго мы не хочам, вот ты правильно заўважыў. І каб касаша не даехала. А в які бок, дарэчы, ретритить? Это важное пытанне. Я просто магу насустрач каретай паехаць, і тады яна завяжа бой, а Деливер нібыта схаваецца за карету. Пачакай. Ідэя насамрэч цікавая. Кареце да твоей птушки в 19 надо так не подчаржить, хотя у ее рух 10. Рух 10. Ну, 9 стане. Что телепортоваться, что не телепортоваться, фигня. Хотя, Деливер можа ретритнуть вось, каб біць драматурга. Потым у апошняй бойцы дапамагчы знішчыць драматурга. А ён жа ауру раздае. Я хочу, каб аура была на гэтую вунду, ці што там у яго. Вунда. Трэба, каб ауру раздаў, і пры гэтым трэба, каб ён не падстаўляўся. Сейчас Ну, подумаем. насамрэч такая зараз диспозиция на столе цікавая. Не, не цікавая. Было лепей раунд таму. Я памятаю, было лепей. Ну, гэта правда, гэта правда. Птушку мае сэнс дабіваць, а карета просто, калі карета прыедзе, она даб'е усіх тут нафіг. І просто трэба даехаць, но надо да хутка не толькі калі пачаржыць. Удала. Таму давай пачнем з кареты. Ты відавочна, так, там 3 ранкі было. Правильно? Ёсць 3 ранкі, Ты 5 зарад. рухайся ёй. Я просто... Пачакай, я пачаржыць на 9 хутчэй за ўсё не змагу? Змагу. А калі я пабягу, то гэта будзе 12 плюс тое, што кіну на бег, так? 10 плюс... 10 плюс то, что ты кинешь на... Ну, глядзи, тебе тут что телепорт, что мув, одно и то же. Ага. То карету трэба ўжо туды дасылаць. Чайнгасты схаваюцца захопіць гэтую тэрыторыю, а арбалетчыкі аднаго каліта даб'юць хутчэй за ўсё. Тут двух даб'юць, а калітаў хутчэй за ўсё пустаўных марталкі будуць кідацца маёй здольнасцю. Таму. А, у меня ў пачатку колькі команд-поінтаў? 2. 2. Ці аўтабег кінуць на карету. Карета прыйдзе, ўсіх даб'е. Ну, ты ж разумеешь, ты коли бегаешь, что ты не можешь чаржить. Ну так, ну она так і так просто не даязджае, а так яна просто Так, а у дакладна. тебя зараду покуль не хапае. Зараз давно што? Ну, каб морталки кинуть. Там же 6 треба. Или ты хочешь их кинуть? Пастраляць. Ну ладно, я зараз подумаю.
Драматурга можна так думає. добіць. Yes. Не, балюча непрыемна. З іншага боку, калі я неяк захаваю гэтага спірит орнамента, ён зможа паднімаць мечніка ў канцы нашай комбат-фазы. То бок, калі я 200 мечнікаў, іх тут 2, іх потым стане 5. Імі можна неяк загараіць дэлівёра, каб да дэлівёра не падарваліся. То бок, а 200 мечнікаў каса пераедзе. Халера, непрыемна. Непрыемна. Ну, нагадаю, що я там ще махи мог поставити на морталки. Делівер не уцячэ. Трэба, каб ён просто тут. Калі ты можаш магію каставаць, нагадай? Ну, свою херафазу. Сваю херафазу. А ў канцы маёй херафазы каса можа рухацца? Ці толькі ў канцы тваёй? Не, у конец кожної херафази. Конець Ну, ось я ж кожної. зараз якраз Мгм. і рухаю її на конець твоєї. Ці разбегчыся нафіг. Просто ідзіце все нафіг, делівер уцякае. І гэтыя жыжыкі уцякаюць, а там падыдзе карэта, потым мы да яе падыйдзем. А марталкі будуць кідацца тым часам. Ну так, тут мае сэнс пажыць. А, я магу дэліверу... А, не, ён толькі можа рэтрытаць без аўтабега, правильно? Аўтабег ён можа зрабіць, каб уцекаць? Ці рэтрыт працуе толькі на мув-пойнты? Не, ретрит працює. Ну, коли ти заявляєш ретрит, то ти просто на повний мув можеш Мгм. дойти і все. Ти не можеш докидувати кубик. Пырым-пым-пым. Дайсці дэліверам, завязаць гэтай фігнёй. А я мушу быць у 3 в канцы рэтрыта, то бок я не могу быць... Далей, наоборот, ти мусиш виставитися далей за 3 Думаю, дюйма. як мне вечнікаў прыставіць, каб яны... Тап 8, вось так стенку з мечнікаў зрабіць, іх потым падыму ў канцы фазы. Гэта трэба быць далей, у 3, халера. Так що тых мечнікаў вядзі. Ладно, тут мы паспрабуем гэтую пазіцыю здаць. Мы чакаем карэты. Карэта неяк там пакрыху будзе варушыцца. Так, пачакай, escape. Што ты там прахочаш? Што там з табой адбываецца? Я сплю. Сплю. Так, дабраны ж, Арыгана. А, не, бач, гэта іншы чалавек. Регана уже спить. А ты чаму не? Так, абмажуцца імі з 3, не спяць. Так, гэтыя таксама рэтрытаюць на 8. У меня ж подрыхтовка. Так, тут будзе 3 адлегласці, пачакай. Не. Не будем. FNF1. Іх трэба неяк інакш, значит, паставіць. Значит, паставім іх за. То бок, умоўна кажучы, вось так былі, давай так паставім. Так сабе стеначка, калі гэтая птушка захоча, яна дагоніць. Тут, блин, кайса добра будзе пераязджаць усіх, калі так падумаць. Догоню. Ну ты яе ж можешь подиспельциш и поспробовать. Маю херафазу ці калі? На мою. Буде моя херафаза, на пачатку моей херафазы ты так само ж Дзякую, я паспрабую. А я магу зноў заваліць этот Heroic Will, то бок каб 2 жаўжыка диспелі? Можаш, але гэта... Ну, нельга таргетіць адну і тую ж, адзін і той же эндс. Ты не можаш. Так, давай Два яшчэ раза раз. такі не Вось кінеш. гэтыя жаўжыкі былі прыблізна тут, я іх проста адводжу за спіну драматурга. Я буду дабіваць драматурга як-небудзь. Окей. З чыстым сумленнем, надо бліжэй. Як там можна, наскільки близько для драматурга? Ну, Ось так ось? Ну, я думаю, слухай, ось я тебе 3 дюйми. Ти двоєш, так, тіні зараз ось так і не сталі. Ну все. Гэта Нормально. будуць біць драматурга. Гэтым таксама мае сэнс рабіць ретриты чарж, просто каб балюча біць драматурга, мы хочам жа яго знішчыць. Таму... Каб каса па ўсім не паехала. Так. А драматурга у троечцы намалюй, калі ласка, вось гэтага кірунку. Угу. Ты яшчэ улічваеш, що там Lord of Change ёсць? Угу. Неяк так тады. Угу. Все нормально. Так, нейкая такая фігня, і яшчэ карета, блин, просто поедете побяжыць. Давай я табе ведаеш, што скажу. Яшчэ карета не... І Стой, чынер. стой, стой.
Я тебе скажу, что... Пу-пу-пу-пу-пу, а что я хочу? Колі-молі вже позіхає. Все, усипілі Я... Так, все, мы дренно поплывали. Я скажу, что я кину ЗКП редеплой тут на Томатога. І що він буде робити? Ну, редеплой, кидаю кумик и бумвайся на 3. И он на 3 подойди вот сюда. Угу. Ближей до птушки и остатніх. Того, каб ти зав'язувався у їх. Так само. Але логічно. Так, зараз я думаю, що мені робити карети. Ні, навіть не так. Карета ще фіг його відає, і що не придумав. А ось ще не розпи докладно можуть просто ретритати у гэтую зону на 8, просто її захопити. Хай контролюють, а тих гэтых двох більше нічого не тримаю. А ось з каретою, блін, питання, що за її можна зробити насамрэч. Я можу дати тобі подсказку. Давай, подсказку. Подсказку тим, що ти можеш каретой... Завязать? Не, не могу. 19. Ну, гляди, ты можешь каретой... давай вот Ctrl-C, Ctrl-V, я тебе покажу, так? Угу. Девяточка... О, десятка где тут? Десятка... Тут. Все, вот десятка. Вот. Ага. Так, тубок, это 9 чардж сюда. И у тебя будет ще фаза стрельбы, арбалеты будут стрелять у околитов. А й не можуть в упор стріляти? Ну, у ближні бої вони стріляють у тих, з ким вони знаходяться у ближній А, бої. і я змогу тримати заради, як спочатку постріляли арбалетчики, а потім карета тримає заради і постріляє уже по птушиці, наприклад. Все верно. А по драматургу не достане? Ті птушку ліпиш? Ну, ну, опціонально ти або туди закинеш, і потім ще поспробуєш кинути чардж. Угу. Дякую, гэта добрая падказка, сапраўды. Тады мы так і зробім, то бок... так можна? Окей. І арбалетчики не ходять, на гэтым мая фаза руху заканчивается, пачынаецца фаза стральбы. Просто невідавочна. Зараз у той, што арбалетчики могуць шмаляць па гэтай, как патрымаць зарады, гэта файна. Ладно, у мяне тут... Зараз я подумаю. 1, 2, 3, 4, 5, 6 арбалетчикаў. Яны стреляюць, я кідаю 2 кубікі, гэта будзе 12 кубікаў на 4+, 4+, правильно? Все верно. Я спробую выжить, даю сейф. 12 кубікаў на 4+, 4+. Ну давай. 4+. Почекай. Ну там нешта нормальное выпало, я бачу. Четверочек шмат, добра. І яшчэ раз, калі б 6 шестерки былі, ну ладно. І 4+. Холера! Это только один зарад бадёрости тебе. Давай, я кидаю 5+. Нет, и 6+. Ладно, Ну, нет. карета один зарад атрымала, каб пашмалять, фактично. Так, фактично так. Зараз фаза стрельбы працягваецца, і карета можа пашмаляць, дай я поляжу, які там профіль на стрельбу. А небольшой профиль на стрельбу. А там правило, что ты обираешь юниту 12 и на 2+, наносишь 3d3 морталок. 3d3 морталок. То бок я кину 3 кубика. Угу. Але на 2+. Что значит 2+? А, калі я кину 2+. Ну, Угу. Так. Куды ты хочешь морталки? Ну, давай мы будем деградаваць твою гэтую птушку, мабыць, гэта мае сэнс. Таму давай я... 2+. А я могу перакінуць гэта за команд point, не? Не, это 2+, і гэта ёсць 2+. І зараз 3d3. 3d3. Ууу, гэта 9? Я думаю, что птушка просто нафиг отлетая с такими. Ну, мусіш же Кубами. мне пашанцаваць. Сур'ёзна, просто отлетае? А там варды няма. Ну, варды няма, это ж 16 ранов, и 14 всего. Так, а дарэчы, абнуляецца шестерка до 0 ці до 1? Да, одного. Блин, вось гэта парада, насамрэч, з карэтай была файна, дзякую, Рол. Ты фактычна мне... Ну и ўсё- типа Нава 2, и за то, что померла модель. Мгм. Зараз. Блин, вось мне падабаецца гэты момант. Пастраляць арбалетчыкамі, каб атрымаць зарад, каб пастраляць карэты, каб забіць птушку. Офігенна. Вось гэта насамрэч кайф.
А што для гэтага трэба малаток, што для гэтага трэба? Ну давай так, гэта ты прыдумаў, я гэтага не бачу. Я не ведаў, што я не падумаў, што арбалетчыкі могуць страляць у упор, я проста гэтага не ведаў, я не дадумаўся б да гэтага. Дзякую за падказку. Не, гэта ж мы ўжо рабілі. Арбалет у цябе ўжо ў бліжнім баі стралялі, да? Ты проста зноў забыў. Я не памятаю, шчыра кажучы, што арбалеты могуць у бліжнім баі страляць. Ну гэта файна было. Так, і гэта была шутінг фейс, вельмі файна. У мяне зноў з'яўляецца надзея на перамогу. На перамову. Угу. Я фактычна зараз кантролюю 2 поінта. Абжэктыва. Так, гэта была шутінг фейс, зараз будзе чэрч фейс. Я магу пачаржыцца ў гэтага драматурга і проста яго дабіваць, таму што каса, калі захоча, тут павыражае все, што захоча. Калі пачаржуся драматурга, я магу што забіць яго пры гэтым, тэарэтычна. Дарэчы, дзеля справядлівасці, Ну. так як ты забіў кастера, зараз каса робіцца дзікая. На мой ход я яе кантралюю, на твой ход ты яе кантралюеш. Я не ведаў такой фігні, ну гэта цікава. Ну, я табе расказваю, там, што зараз такая опцыя А з'явілася. это правапісанне ёсць такая, што я не чытаў. Гэта не апісанне, гэта кор правіла. Окей. Тут пытаюцца, чаму драматург, это я просто пераграю слово, потому что правильно назва это агроид драматург, тауматург, Тауматург. а я называю драматургом, потому что гэтае слово мне побольше падабаецца. Это як я Орла называю камбэком, потому что мне больше падабаецца абодва. Не буду никому даваць права. Там, што табе больш падабаецца камбэк, так? Ладно. Не, я ж казаў, я бачыў яго ўжывую другі раз, он сапраўды існуе, то бок это не выдуманы персонаж. Сапраўды ёсць такі чалавек, камбэк. Так, значыць, зараз пачынаецца шутінг фаз закончыўся. А ты мяне не бачыў, там у мяне не існуе, я выдумана. Ну, без жартаў, насамрэч, калі б вось я б тебе ўбачыў жывую, там можна было твою лапку пажмякаць, то было б зусім іншае адчуванне чалавека, так ты сапраўды чыста віртуальна для мяне. Прыязджаю ў Польшу адпачываць, хаця б калі-нікалі. Так, чардж фаза пачынаецца. Я буду чаржыць спачатку гэтымі жоўтымі жаўжыкамі у драматурга. Яму там трэба фактычна толькі зрабіць 3 раны, ну, 3 гэтай раны, каб ён памёр. Мяне гэта цалкам задаволіць, а гэтых жаўжыкаў уже калі даб'е і каса дарэжа там калі што, пад мой кантроль, будзе файна. Гэта ж можна яшчэ касу пакінуць так, каб яна да маіх не даехала. Пачакай, кантраляваць на гэта год ты будзеш яе ты, правільна? Не! Наступны кантроль над касой мой, правільна? Ну, так, стой, пачакай. Зараз ходзіш ты. Потым твоя хірафаза, я яе кантралюю. Не, я яе буду. Мой ход, мой контроль. шкада. Твой ход, твой контроль. Просто хацеў яе ўвесці далей, то бок вось калі б яе павесці туды, яна б тады ўжо Ну, толькі... ты яе задыспеліць можаш. Ну, ці варта, каб дарэзаць гэтых? Бо яна мне выразаць можа толькі пару пачак юнітаў. Тут пачка плотная стаіць, калі каса па ім праедзе, то будзе добра. То бок тут уже пытанне, ці варта яе дыспеліць. Тым не менш, чардж фаза, 4 жоўтых жэўжыка, я ім кідаю 2 кубіка на чардж. Гэта офігеть які дэбаф будзе драматургу. Я магу ему забіць мінус сейф, або сабе плюс хіт, правильно? Ты кідаеш... У цябе опцыя мінус хіт драматургу, мінус сейф драматургу, страйк ласт. Страйк ласт драматургу. Ну, я бы нават глядзеў, Страйкласт, каб гэтыя 2 жаўжыка білі, то бок 2 пачкі, я ім дам страйкласт, гэты таксама падыдуць, які-небудзь дэбаф дадуць хутчэй за ўсё, я перакіну кубікі ў крайнім выпадку, і будзе дэбаф другі ад гэтых вось жаўжыкаў. І мы станем так, каб мне зачапілі вось гэтыя другі траты, і все будуць біць драматурга, і можа быць нават на дэлівера не паглядзіць, хаця каса пераедзе. Ну ладно, пофіг. То бок падыходзіць гэтыя жаўжыкі, даюць страйкласт, так? Ну, так. Ты хацеў страйкласт параіць мне, ці што? Я насамрэч думаў, я просто падумаў, што ты спачатку кінуў за сервінанту, Не, за гэтых жоўтых хордаў. Мабыць, я б сказаў, што лепей даць мінус на сейф. Тыпу... Надам страйкласт, каб дакладна быў страйкласт. Ну, паставіць кудысь туды, ну, тут 3 дюйма вось, то бок кудысь сюды паставіцца, каб зангораў не завязаліся з гэтымі. А потым рэвенанты, каб табе яшчэ накінулі нейкі дэбаф, там што невядома, што яны кінуць. То бок страйклас ён як бы карысны, што ты будзеш мець дэактывацыю, но ў мяне тут яшчэ атрад зангораў ёсць, які можа так актывавацца. Чорт за, я даб'ю драматурга, там паглядзім, і ў крайнім выпадку можа быць гэта вось воскрэсіць каго-небудзь.
Так, я их поставлю. Хотя, блин, а коли я поставлю далее, яны не завяжутся бой з гэтымі, правильно? Мне 3 дюйма треба. Хвілінку. Трэба 3 дюймы. Намалюй, калі ласка, 3 дюймы я хочу акуратна паставіць. То бок нам трэба вось з драматурга вось так вось стаць, груба кажучы, так? Ну, ты ведаеш... Ці гэта пасля вершыш пайлына інстрай будзе? клас. Ці гэта будзе пасля пайлына я буду выставляць цік, як гэта будзе працаваць? Ну, не, глядзі. Мгм. Скажем так, у цябе ёсць актывацыя, так, калі Мгм. у цябе ў 3 дюймах ёсць вораг. Апанент, окей. Бок ты калі чаржыш і не ставішся ў 3, гэта значыць, што я адразу не актывуюся. Але калі ты на пайлыне залезеш, Я зразумеў. Ты там жывы? Ці ты знік? Всё? А мап цяпер арыштаваў? Халера. А што гэта было? Всё нормально. Я ўжо спужаўся. Так, я нікога не триггеру. Всё нормально, 3-1. всё нормально. І гэта... Я ж потым па палынцы змагу, окей, допустим, каб неяк там. І зараз я вось за гэтых кіну чарж, таксама хачу Мгм. абвешаць твайго драматурга дэбафамі. Жух, чаршым на 4. Гэта кепска. Яны завяжуць тады хутчэй за ўсё гэтых. І гэта мне трэба, таму за команд-пойнт перакіну гэтую чацвёрку. Давай. Яшчэ раз кідаем, і гэта будзе 5. Крыху лепей, але не тое кап. То бок я і так завязвацца буду. Ну, умоўно, ты можаш імі зачажыць сюды. Потым па пайлыніцы імі, каб... прабіцца. Па пайлыніцы, каб падысці далей, так? Першымі імі актывацыю зрабіць. Ну давай так і зробім. То бок калі я імі першымі буду біць і па пайлыніце, то я не справакую тых вось, то бок фактычна. Справакуеш, што бок 5 дюймаў ты вось гэта бліжэйшая опцыя для цябе. Ну глядзі, калі іх будзе першая актывацыя на пайлынам адыдуць ад іх на 3 дюймы, то тады я іх не справакую, правильно? Ты павінен скончыць чарж у палове дюйма ад ворага. Ты да таматурга проста гэтай паловы не даходзіш. Ты скончваеш вось тут, і яны для цябе будуць самыя бліжэйшыя. Ты не можаш ад іх потым адысці. Усё, што я магу табе прапанаваць, гэта менавіта, што пачаржыць сюды, сказаць, што першая актывацыя імі, і яны тады праб'юцца ў драматурга, а далей прымуць удар ад зангору. Праб'юцца ў драматурга і прымуць удар ад зангору. І памруць. Ну, блін, шкада. Ну, або стой, і тады спрабуй чаржыць спірыт хастом. Больш так выглядаем. Яму трэба 8 чарж, каб стаць недзе тут і дацягвацца аўрай да мечніка. Я так і зраблю. Хаця я ўжо за кубік перакінуў, ну паспрабуем. Зараз гэта зацуцца на месца, я кідаю чаржы за тое цуда. Ну, давай 8 паспрабуем. Не, 4. 4 чаршы, он можа дайсці нікуды. Нікуды. Потому что коса все блякуе. Ну, отбой, значит, як ёсць. І страйк-ласт не мае сэнсу, все профукано было. Ладно. Полимеры все. Все полимеры профукаліся. Не лезь. Не. Ну, просто вот тут выставься и все, вот так. Спокойно все лезут. Вот так. И бися. Ладно. А я себе сейф тискану и потерплю твои атаки. Так, гэта я пачаржу. Я знаходжуся ў аўры Делівіора. Гэта мне яшчэ будзе да вундоў бонус. То бок гэта будзе. Іх тут 4. Здаецца, ёсць галоўны жэўжык. Гэта будзе 9 кубікаў. Пасля чаржа яны проста атрымаюць плюс тухіт, ці колькі там? Тувунт яны атрымліваюць. У тебя зараз плюс 2 на тувунт, умоўна. Фактычна гэта плюс 1, то бок... Плюс 1, фактычна плюс 1. 9 кубікаў, 4 плюс, 3 плюс мы кідаем. Добра. 9 кубікаў, 4 плюс, 3 плюс. Як цяжка. 9 кубікаў, 4 плюс, 3 плюс. Не атрымалася. Ідэя была такая. Так, нормально, гэта прайшло так шмат. То бок 4 плюс. Гэта я адкладываю 4 гэтыя штукі. А гэта мы кідаем яшчэ на 3 плюс. І гэта яшчэ адзін, то бок 5. Це будзе 5 третіх, так як ти не абраў дебаф на сейф. На вялікі жаль. Ну, вот толькі одна рана. Халера. І ён актывуецца і прабівае свой адказ. Логічна.
Так як ён паранены, то плюс то хит, плюс то вон, поехали. Так собі трималося. 2 плюс. Зноў пол 1. 2 плюс. Это один сейф на третий дамаг. Один сейф на третій дамаг. А їх сейф який? П'ятий чи я вже П'ятий, забув? п'ятий. Скидаємо кубик, гэта не. 3 3, дамага. 3. Я ось позначив собі, так, і... Окей, про... Далее. Стой. 3 атаки, 2 плюс. D3. Почекай. 2 плюс. Дрена. А еще один. Сейф пятый. Нема. Колькі я можу? D3. 3? Это будет 3. 6 у сумі вже. И апошние 4 атаки. 3 плюс, 2 плюс. Ту-ту-ту-ту. А слухай, ці есть партии большими двумя гульцами Warhammer? Ці тільки два гульці ви завжди гуляють? Так, это будет один тебе сейф, а мой отказ, значит, адносна нядаўна релизнули нейкі цікавы рэжым на 4. Я яшчэ яго не гуляў. Там у цябе будзе як бы даступны новы рэсурс кшталту як абяцанні ці здольнасці. Карацей, там прыкол у тым, што вы гуляеце ў 4, але вам трэба ўвесь час паміж сабой дамаўляцца і даваць абяцанні і такім чынам дзейнічаць на стале. І ёсць спецыяльныя поінты, якія трацяцца на магчымасць неяк умешвацца ў іншыя фазы. Вось. Цяжка гучыць. Ну, да гэтага, ну, я так так. разумею, не было варыянтаў, акрамя двух гульцоў. Мы яшчэ гулялі фармат парніка. Калі гулялі 2 на 2, але як у адной камандзе. Тыпу, вось з аднаго боку двое і з іншага боку двое, гэта розныя арміі, яны разам дзейнічаюць на стале і такім чынам, тыпу, змагаюцца супраць адно аднаго. Бок вось якраз на апошнім парніку я быў на казлах, мой напарнік быў на парагномах, і наша каманда была Сідар, і мы ўзялі першае месца. А там медалькі яшчэ нейкія былі, ці гэта была другая фотка? З медалькай была, напэўна, іншая, таму што узнагарода за парнік была такая а-ля... Торт? Ну, не, торт быў тым, хто прайграў, то бок той, хто заняў першае месца, самы маленькі кавалак, а мы атрымалі что-то залаты маленькі чэлік, які факі паказвае. Так, у меня тут 6 дэмэджа налічана, што яшчэ мушу кінуць? І яшчэ один сейф. Один сейф на 5+, ёсць. Бярэш. На 6 варды. 6 кубікаў, хутчэй за ўсё не адваліцца, ну, паглядзім. 6 кубікаў на... Варда 6, я магу зараз за команд пойнт даць? Ці мае сэнс? Трэба было перад маімі атакамі. Перед атакамі. Ну ладно, тады просто кідаем 6, і гэта ўсё адвальваецца. Іх не буду воскрашаць, шкада. І мечнікаў не падымеш, так? Ну, яны далекавата сталі. Ну, тут на карету ўсе надзеі, і на маі здольнасці з марталкамі, на то, што я кантралюю большасць абжэктываў. То бок, страты будуць, или хутчэй за ўсё будзе пачкам перамога, таму што у цябе колькі там 3 хады, каб набраць ачкоў, ну паглядзім. Так, на гэта была чардж... Ой, гэта была ўжо комбат-фаза, посттравматычнай не будзе, таму што ў мяне... Пачакай, шар-арбалетчыкі актывуюцца і б'юць у акалітаў ці не? У рукапашку. О, то важны момант. Зараз будзем пінаць усіх кучкай, правильно? Наш любімы момант. Нам гэта трэба. І мы так яшчэ для кареты зарад атрымаем. Слухай, як это можна было забыць? І тут, дарэчы, камандзір спрацуе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, 1, 2, 3, 4. Не, 6. 1, 2... Выглядае як 6 арбалетчыкаў. Колькі іх там? Орел. У мяне ўжо вочы таго. 6. 6. Окей, значит... Плюс 1. То бок я кідаю 7 кубікаў на 4+, 3+. 7 кубікаў, 4+, 3+. Як ты там яшчэ? Не спіш? Не. Не. Так, Не. 4+... Так, 6 аўтапраход. Гэта аўтапраход. нафіг. І на 3+ яшчэ кінем. І гэта яшчэ 2. один. Итого 2. Ну, можа памерці. Ну, давай, 5 и 6. Там 1. Ну, в принципе. Давай, сюда. Здарыцца ці не? 6.
Ні, цуда не здарилася. Так, Помер. каліт адваліўся. Карета атрымала сабе яшчэ зарад. Тш. Окей. Так, гэта была ўжо комбат-фаза ўсё. Батлшока у нас не будзе, таму што Узнікае. атрады або цалкам узнікалі, або не. І я... Пачакай, я свой здольнасці яшчэ не карыстаюся. Гэта пасля твайго ходу будзе, так? Не, яшчэ пасля майго ходу. Там у Значит, пачынаецца твоя геройская фаза. Так, мой херекшон будзе палячыцца за таматурга. Это большым яго брэйверы, ён не лечыць. А я магу палічыцца за хірекшон дэльвёрам? Можаш. Гэта Так, а будзе мне- файна. І у мяне няма КП, таму што генерал у выглядзе Lord of Change памер. Так, нагадай, які гэты значок выглядае паліквацца? Няма значка, там што ты просто кідаеш. Он D3, так? Ну, Гэта 2 кубіка, 2D6, і ты спрабуеш кінуць... Не кінуць 11 і 12 у твоім выпадку. Ладно, кидаем за деливером. Все нормально, D3. D3 на паліквацца. О, зараз делівера такі чуняе. Слухай, нормально будзе. 3. То бок одна ранка застаецца. А што гэта ты глядзіш ужо? Мне ўжо не А, падабаецца. Я думаю... Не так, думай! Не не думай! думай. Не думай! Это мой девіз будзе. Так, Горе. ты диспелишь? Конечно, трэба спрабаваць диспеліць, калі ёсць такая мажлівасць. Давай. Ты ж казаў, што двумя не мае сэнсу, там окей, делівер кідае Ты 2 уже кубіка... полетовался, Мгм. ты потратил херекшн на... 2 кубіка на 7. Хаця пачакай, не, я ж казаў, што тут мае сэнс перажаць касой. Каса, хутчэй за ўсё, дэлівера не заб'е. Або гэтых мечнікаў не заб'е. Ну тут у меня маленькія кубкі, табе трэба будзе ў адным кірунку толькі ехаць. А я Ну, наступны ты ход, ты ж диспеліць не можаш, правильно? Я диспелить могу, но мне это... не, вот твой ход я смогу задиспелить. Кім? Драматургам? Ну, драматург. А калі ён памрэ ад маіх гэтых марталак? Ну, тогда не смогу. Кінуць касу на 200 ем. Ну это цікаве пытанне, ці варта диспеліць. Відаць, што давай падурэм, я не буду диспеліць. Я Окей. замест диспела могу што зрабіць? Анбинт. Анбинт. Не. Ладно, ходи. Хочу хоть раз косой покировать, тому давай. Ладно, окей. Давай я Там кастую... мувмент ці еще хіра. Не, морталки. Я скастую закаленные морталки. Я могу его анбініть. Цудоўна. На. Так, у меня 7. А Не, 7, 6. почекай, 6. Это у той птушки была фишка. Значит, мне треба кинуть 7, правильно? А я не скастовал, мне треба 7 для каста. Все, цудоўна. Я не анбінжу нават. Ну, окей, коса. Слухай, ну, так ты- собі твой драматург кастуе. Так, і коса пераязджае делівера. Але я спадзяваюся, што Ну, яна не заб'е. Ну окей. два- Делівер... двоих. Угу. Давай спочатку за Spirit Host 4+. 1. Одна, до 3. До 3 морталки Spirit Host. Так, я кину йому варди. Почекай, коли там воно? Деливиор 4+. Почекай, я не поспіваю. Мені треба кинути Одна. спочатку 3 варди на спірит хоста. Угу. Беру 2 рани. Так. А деліверу кольки там? Одна? Одна. Ну, так він переживе хутчэй за все. Конечно, переживе. І гэта будзе... Не, ну ладно, яшчэ одна рана. Окей. Ну, гэта было варта таго пакінуць касу, што калі прайдзе назад у твайго драматурга гэтага калі будзе жыў, то хутчэй за ўсім капцы. Разбегаемся. Все з вами зразумела. Вось як. Давай, давай. Спужаўся так, касы, мабыць. Шосты мув у яго. Так. Да кареты? Вось ёсць 2 фатэльчыка, на адным каса, на другім карета. На які сасядзеш сама, на які драматурга пасадзіш, а? Давай. Ну, з карети виглядає полепей. Так, зампоры яны могуць бегаць і чаржыць. Там я кіну на бег. Это 3 плюс іх базовый 6. Это 9. Усе ў карету? Сур'ёзна? Цікава. А так каса нібыта не дацягваецца. Я могу толькі адвесці, каб яна шкоды мне не рабіла ў такім выпадку. Я зразумеў, цікава. Давай, чардж спачатку таматуркі. Так, гэта быў рух, а зараз будзе чардж. Страляць не будзеш, так? Не, у меня же няма кім страляць. 5. Yes. Серьезно? Ты спрабуеш укусіць карету? А шо не? Я думаю, гэта без... Ну, ты просто мне даеш усе Замборы. зоны на контроль, то бок ты уже не набереш ачкоў на перамогу, правильно? 9.
А, ты можаш гэтымі набраць ачкоў, таму што там гэта окей. Мае сэнс зносіць гэтых вось, таму што яны мне ачкі забіраюць, правильно? Ну, в принципе, тут роўна, но я подумаю, як мне поступіць. Так, першая актывацыя будзе тэматург. Тэматург пайлыніцца вось так. Каб Я стаць так сам на зроблю. кружок? Ну, Логічна. і будзе прабівацца. Так, я там, конечно, за command А point. у яе там і так 5-й варты ёсць, А, не калі мае што. сэнсу. А, ладно. Ну. Не дам. Не дам. Давай, поехали. 2 плюс, 2 плюс. 2 плюс, yes, 2 плюс. Это 2 сейва четвертых за карету. Так, 2 сейва чацвёртых за карету. І гэта нічога. Запиши 6 себе. Халера. Дамага. Дай-ка я там Потым позаложу. Ёсць 2 6 плюс. уже. 2 плюс. Это еще 2 сейва четвертых. 2 четвертых. Только не развали мне карету. Так, 1. 1. Это d3. Это еще 2 запиши себе сверху. Ёсть, 8. 3 плюс. 2 плюс. Еще один сейф. Не до холеры тебе не подается? Не? А, ёсть. Окей. Значит, все, что 8 варды, 5 накидание. 8 пятой варды, пачакайце, можа на нагул памерці. Я так прыкінуў, у яе 3, 12 фундоў. Ну, калі ўсё не выкінуў, хутчэй за ўсё не. Так, 8 пятой варды, так? Так. Угу. Блін, а я Не, непрыемна, нейкі драматрух атрымаўся нейкі дужу. Я ажно здзіўлены. Ладно, 8 пятой варды. У ближнім баі, калі ён паранены, ён сур'ёзны даволі. Так, гэта я беру сабе... Пачакай, ты не дакінуў один кубик. Дакінь, ласка. Так, это 5. А ну так, сапраўды. А, Всё нормально. нормально. Гэта- ранок. Гэта у нас 5 ранак. То бок плюс 5, это будзе 8 у яе. 8. Яшчэ жывая. Зараз моя актывацыя, так? Давай. Ну, мае сэнс, канешне, актывавацца ў гэтых вось жэўжыках карэтай. Усімі профілямі. Паспрабуй. Так, першы профіль. Я буду дапамагаць, я не памятаю. А, не, там нормально написано. Окей. Першы профіль, 4 кубіка, 3 плюс, рент мінус 2, давай. 4 кубіка, пачакай яшчэ раз. 4 кубики. Я 4 буду тебе 4 кубіка, 3 плюс. Окей, зараз зробимо. 4 кубіка, 3 плюс. О, шестерки Нормально. откладываем. И 3 Окей. плюс. Гэта вам Один. 3. Это 6 я одразу себе пишу, потому что яны пролетать с минус 2 насквозь по мне. Так, другі Давай профіль. Дивиться так, 4 плюс, минус 1, 1. 9, 4 плюс, 4 плюс. Зараз зробимо. 5, 1. 9, 4 плюс. О, тут було горш. Але шестерочку ми відкладемо. І 4 плюс. Угу. Гэта Я 3. бачу 3. Ти бачиш, правильно? Тут я могу 6 кинуть, поспробовать. Одна. Это 1, это еще 2, это 8 зашло. Давай далее. І апошній профіль гэта 8 атак, 4 плюс, без ренда 1. 8, 4 плюс, 4 плюс. 8, 4 плюс, 4 плюс. 3 бачу. Так. Шестерки автопроход. откладываем. И 4 плюс. Не, только 3. 3 пятых. Давай, кину что-то тебе. Одна ранка, значит, гэта 4 помирают. Я скажу, что это буду ось гэтыя. Тыц. И одному одна ранка. И ваша активация. Ну и за свою активацию я, напевно, сконцентруюся на тем, как добить, поспробовать. Думаешь, отрывается? Я поспробую. И треба отримать 5 ран. Ну давай. Не, не, Это на 4. будет Мгм. 4 на 3. Это будет 12. 12, 3 плюс, 3 плюс. Спочатку. 3 плюс. 3 плюс. Это 9 сейвов четвертых спочатку. 9 четвертых сейвов. Ну, худшить неприємно. 6 и 7. Где там 9, 9? 9 четвертых. Ну, то 50-50. Давай поглядим. Холера. Так, и 4 плюс, 3 плюс. Это я себе записываю 7.
Ага. І яшчэ адзін сейф. Один сейф четвертый, еще раз, хвилиночку. 1/4. Не, это І яшчэ 8. 8. И зараз я кидаю 8 пятой варды, так? Угу. Блин, а ось там можна это валіцца карыці. На вялікі жаль. Адзінае, што рада, што на ўсіх твоіх жаўжыках вісіць мая гэтая здольнасць, яна будзе атрымаць раны ад маёй здольнасці. Так, 8. Блин, карэта можа отваліцца, халера. Так, 8 пятая варда. Мінус карета. Офігенна. Я здзіўлены, але так і быць. Let it be, як там камбах будзе спаваць з гэтым гроулінгам. Так, на гэтым твоя... Это была бэтл-фаза скончваецца, так? А ты чи на А, так, магу. Буду, дзякуй. Ну, дарэчы, датычна вось гэтай Let It Go, я кажу, я яшчэ так думаў, менавіта, што было б забаўна, калі больш меладычна праспявае. Не, гроулінг. Камбэх гэта гроулінг. Так, вось так мы пайлыніліся. У нас тут ёсць лідер, калі не памыляюся, так? То бок Адзін. гэта Это будзе 5 атак. 5 атак, 4+4+. Зараз зробім. Ну, ці можна было, ведаеш, як трохі ў парадыйным стылі і гэта 4+. аформіць. Так, Нормально. Ну, каб з карэты так шанцавала, мне найбольш падабалася. Ну, І на карэце ты таксама вельмі добра накідаў шесцёрак. адна Я толькі вижу. праходзіць табе. Давай 1/5. Стой, я нават табе напэўна вось што скажу. Я возьму шестерку, каб паставіць табе на сейф. А, ты можаш зараз кубікам скарыстацца. Ну, мае Так, сэнс. я скарыстаюся кубікам раз, і потым я скажу, што я на батлшок ставлю кол. Гэта 2. Круто. Так, і І на ты гэтым заканчваецца. Я буду марталкі раздаваць, правильно? Так. Блин, я, дарэчы, магу зараз зрабіць хітры ход, я магу падвесці гэтых жэўжыкаў потым, ну просто падурэць да гэтага і уваскрэсіць 3 штукі, тады яны змогуць нармальна пабіцца, тэарэтычна. Ну, можа так. Хаця і так уже перамога бачкам адчуваецца, то бок дзякую, што даў мне армію. Так, ладно, моя здольнасць на драматурга спачатку 2+ на праход. Угу. Мы хочам жа яго дабіць, правильно? 2+ на праход. Ёсць D3 смяротных ранаў, 2. 2. Все, здаецца, у яго 8. 8. Так, все. Такі І небяспечны. зангоры? 2+ на праход. Ёсць Мгм. і D3 смяротных ранаў, 3. Ну, слухай, у мяне застаецца адзін казёл, я нават нічога не кантэшчу на гэты ход, і мне здаецца, можна на гэтым скончыць. Мы можам палічыць, колькі ты паспееш палекаваць. Я паспрабую Калі падняць табе гэтых цікава. мечнікаў, то бок вось гэты Глядзі. год. Будзе зараз 1, 2, 3, 4. Умоўна, 4 разы ты можаш падняць па 3 юніты са Spirit Torment і 2 разы паспрабаваць скаставаць спел за Guardian of Souls. Ну, спачатку падымаю мечнікаў, потым там умоўна падыходзіць гэтыя гасты, я іх падымаю. Больш Мгм. ніяк. Так, Так, давай. Мечнікі тройку ты падымеш раз на адзін ход, потым за мой ход ты будзеш там яшчэ падымаць? ну, калі можна. Можна, то бок ты можаш тут Пачакай, падняць яны двойку. падымаюць у канцы кожнай батл-фазы. Файна, окей. Кожнага в канца. Толькі не зрабі больш, хода, чым так. было. Там іх колькі было ў мяне мечнікаў? Не, все нормально. Там их было 9, здаецца. Будзе 8. Так, и кто там зеленые, правильно? Так. Чайн. И зеленые раз. Ну, тэарэтычна, калі б там кубікі выпадалі, ён бы мог бы забіць гэтых двух. Гэты твой тангазор. Ну, я уже. Типа, Так, мне будем трэба лічыць- мне ж трэба кінуць кубікі на Дельвёра. на каст. На каст за Дельвиора кинь 2 разы. 2 разы на каст, 2 кубікі. Трэба 6+. І потым до 3 Мгм. падымаем ці колькі там. D6. D6, окей. Так, Перший раз. 7. Окей. И другий раз. Давай одразу кинь мне 2 раза. Другі каст ці будзе? Будзе. Yes. Вот скинь, значит 2D6 одразу. І это будзе колькі зеленых у стане. Да. 7. Это вот тебе яшчэ сюда 5. Пачакай, гэтыя 6 Яшчэ. адкуль узяліся? 6. Ну, Я хожу за гэтага, за Spirit Torment тебе дал. пачакай, Спірітормент падняў мечнікаў, не? Ну так я ж казаў, тебе 4 А, актывацыя мгм. білки Spirit Torment есть. Окей.
На гэтым, я думаю, ўсё. І не, стой, А пачакай, яшчэ не трэба хапае кінуць яшчэ раны, ой, паглядзець, хто там не воскрэсне. хапае зелёненька аднаго. Ну давай я тут А, я скапірую яшчэ дальше. мог быць дылером, ты чыста тэарэтычна там кінуць кубікі на паліквацца? Ці спірыт М, тарнаментам? Не, гэта вось гэта ўсё празнікае на А, наступны бой, ты не добра. хвалюйся. Так, што мы кінем? Па-першае, ці пакідаеш ты ў сябе у лісце баншы і касу? Каса, я думаю, наступны ж будуць вурдалакі, наколькі спойлеры я ведаю, то бок яны не заберуць касу. Мабыць, мае сэнс Не. пакінуць. Добра. Так, А баншы не. арбалеты. Баншы не хачу, не спадабаліся. Ну, неяк яны шкляныя зусім. Окей. Так, за арбалет кидаю 3 кубики. Девятка целая будет. На наступный ход. Их же там 9 было, правильно? Каб я веду, дай паглядзім, колькі там было, колькі я зняў. Все, я бачу. Вось твоя девятка арбалета. Далей 2 чейнгаста. Все нормально. Чейнгасты тут. Это раз и 2. Потым я жоўты атрад зняў цалкам. А колькі нас там у жоўтым атрадзе было? Каб я памятаў ўсё, што за межамі поля. То бок можна сабраць кучку. Вось Давай я гэта. пагляджу. 1, там 19 было. Чакай, а вось гэта лішняе. 19, дай праверу. 19 гэта 6, 6, 12 плюс... Не, пачакай. Ну Плюс я 5. тут бачу збоку пакінуты один жоўтенькі, значит іх павінна было быць 19. Я нешта неправильно лічу. Але выглядае як 12 плюс 2, тут 14 стаіць за межамі, не? Не, пачакай, 5, 5, 5, 15, 17 я тут бачу. Жоўтых. 19. А дзе яшчэ двое? А дзе яшчэ двое? А можа яны іх не паставіў у іншае месца? Ну не, тут бачу толькі 17. Ну ладно. По матэматыцы там 19 павінна быць. І яшчэ бодігарды Хацей- мусіць вярнуцца. Магчыма. Так. Так, это значит, их будет 19 минус 3, 16 наступным разом. То бок их тут стой. Мгм. Зараз скольки? Так, мы это идем, кладем сюда. Колькі ты Фікс. зрабіў? Окей. Так, бодигарды 2 плюс. 16 кидаем. будзе, значит, жоўтых ці колькі? 16 желтых, бодигарды все будут. 3 і карета самае цікава для мяне. Яна можа тэарэтычна Ага. разваліцца ж, правильно? Ну теоретично можно. Будзе вельмі крыўдненька. Ну ладно. Ну там можно перакинуть, но шанец есть маленький. Не, это до 3 ранок. С 2 ранками на пашне наступный бой. 2 раны. Так, ну это Ну, вся там моя армія, погнали. правильно? Усё верно. Калі захочаш, то зможешь там яшчэ штосьці наняць, но мы гэта ўжо потым абмяркуем. Все, на гэтым мы скончым. Як бы ключавое пазнаёміліся з механікай бясконцых заклёнаў. Увогуле з магіяй, трошкі з дзінчам. Ты вельмі хацеў гуляць за дзінча, як табе дзінч. Гэта, канечне, Магчымасць забраць заклён, вось такі, калі ты ведаеш, што суперніка, гэта офігенна. Ты просто забіраеш эндлес спелы і ўсё. То бок я б, калі б ведаў, што гэта такая фігня, я б, конечно, не каставаў касу супраць дзінча. Адчуваецца як сам сабе. А так, ну, блин. Ну, скажи так, я, на жаль, не магу табе прадэманстраваць яго у поўнай моцы, так бы мовіць. Таму што я саромеюся. Ну ладно. Вось, ну, тыпу, вось мне было... Я пабачыў, што для таго, каб з табой умоўна супернічаць, мне там трэба... Выключыць пачка. мозг. Не выключыць мозг. Мне ж цікава гуляць менавіта мазгуючы. Я пра тое, што сябе мне трэба па ачках абмяжоўваць, з табой разрыў мець. Ну, сёння, па факце, я табе скажу, які ў нас быў разрыў, каб ты разумеў. 42 очка. Умоўна, у мяне было ў лісце 1030 ачкоў, а ў цябе ў лісце... Вось яшчэ гэтыя былі, атрымліваецца. А ў цябе 1480. Угу, по 3 разы амаль што.
Ну, типу, ось. Ну, То бок, со калі у страт мяне со IQ стратами у м 40, то у тебя IQ 60, правильно? ну, Ништяк. гэта вельмі утрыравана, но як бы тым не менш, я, в прынцыпе, буду, значыць, для сябе мець на ўвазе, што мне трэба з табой трымаць недзе разрыў ачкоў у 300, Ты, скажем так. дыр, приехал трактор, залазь. Окей, А вось, зразумела. ну мы на гэтым скончым. Мала тут же заспойлерыў, наступным разам О, нам же трэба фінальны зрабіць апошні стрым. заглушку. Давай, доставай, вурдалака. Блін, я Не, тады не доставай, потым Всё, дашыш. я не абяцаю, што я знайду зараз класнага. Знайдзі прычым- самага страшнага, можна маленькага, скукожанага. Ёсць такое слово ў Малень- беларускай мове скукожаны? Зморшчаны, я не ведаю, як это. Зморшчаны. Ну, зморшчаны хутчэй. Блін, ёсць класны, но я яго думаю, я не выведу. Тыпу, я магу табе яго паказаць. Тыпу, калі ты захочаш, я, у прыватныя конечно, такое- паведамленні дашлеш свае, пакажу свайго класнага хлопца. Типа, фу, блин, Я- я гэта не паставлю заставку, ты што, дзеці ж глядзяць. Я магу табе паказаць, но тыпу, наколькі ты ўвогуле захочаш з ім біцца, но тыпу ён літаралі выглядае як босс Dark Souls. Сур'ёзна? В смысле, прыгожа? Ну, Dark Souls такі Ну. стылёвы, звычайна, там даспехі адразу или не, там все такі менш. Ну, зараз я табе скідаю. А ты ў тэлеграм кінеш ці куды што? Ну, я ў тэлеграмке. так. Дай гляну. Ну, просто тады можна не фоткаць, ты просто то, што ты скінеш, пастаўлю на заставку. Так, а чаму мне тэлефон залез? Не, гэта яшчэ адпраўляецца, все адправілася. Дай гляну. Ага. Ну, блин, гэта выглядае прыгожа. Белы фон Ну, можна замяніць нечым такім іншым. Ну, ён так. прямо класна выглядае, но, скажу так, это такі сур'ёзны вельмі дзядзька, Монстра, правильно? я думаю. Ладно, гледачы заінтрыгаваныя, мабыць, будуць. Я это пастаўлю на заставку, мы там фон ідэальна белы фон, можна будзе Ну, выразаць, я табе пафарбаваць. вось, тыпу, я табе надпіс пакіну, а ты можаш там пашукаць фотачкі лепей. Блин, гэтага ідэальна мне хопіць, я там што-нибудь придумаю. Хаця, в сэнсе лепшай якасці, я зразумеў. Так, Орел, тебе ж спаць трэба, у тебе ж там плюс гадзіна, то бок ужо плюс гадзіна. Дзякуй за твой час, дзякуй тым, хто глядзеў ці будзе глядзець гэта ў запісе. Вось такая была гульня цікавая. Ну, блин. Нават няма каментараў. Дзякуй, што паддаваўся мне. З карэтай мув пасталіць арбалетчыкай, накапіць зарад, а потым пастраляць карэтай, это было просто вось найлепшае, што было за апошні час. Сапраўды спадабалася. Вось. Ну всё. Тады... Ну, я рады. Больш вучыся думаць. Не думай, Орел, ладно. Ладненько, все, давай. Все, давай, я все вырубаю. Завершать.